Так, Пачынаем мы дэбаты. так, да. Ужо пачалі, карацей. Трансляцыя пайшла, усім О, всё. прывітанне. Хто будзе Всім глядзець гэта вітанкі, ў запісе? прывітанкі. Так, вам прывітанкі ад мяне ды ад ВРВ. Вось, зараз, як заўсёды, я палезу па наладах, а ВРВ скажа, што мы тут будзем рабіць у рэшце рэшт. Што мы будзем рабіць? Што мы будзем рабіць? Што мы будзем рабіць? Я, хутчэй за ўсё, дам табе гэты прыкольны транспарт. Наколькі прикольна. Ось прам Америка, ось прам настолькі. Больш American за мой гэты апошні. Як Ага. яго там? Цягач гэты. Да. Exactly. О, шчыра кажучы, гэта больш флаг Пуэрта-Рыка, но тым не менш. Усё ж таки Америка. Да, там ёсць у мяне ідэйка, што нам трэба паганяць па назіральным гэтым вышкам, парабіць тут некалькі 1-2 кантракты і потым мы падвіжуем. Супер, я акурат хацеў гэта і прапанаваць, бо на першай мапе, якая была доступна Ну адразу, так мы зараз. 3 вышкі яшчэ не адведзеныя. Так, карацей, на што мне скакаць или пачакаць, пакуль я бачу стэп нейкі з'явіўся? Стэп гэта пакуль што пакінь, глядзі Chevrolet Apache. Ось. Апач, добра, сядаем. Apache. Поехали. Ну, выглядае машинка так, колоритно. На баксаў 500. Да. Ну, не Volkswagen, Passat Universal, дизель, да, але... Трэці, каб быў бак 140. Да. Наши умельцы маглі іх раздуваць, гэтыя бакі, гэта, Я памятаю, там так, напаивали нешта, яшчэ дадатковыя нейкія бакі там яго, ставілі. помимо таго, што напаиваць, там, карацей, што рабілі? Ставяць машыну, здымаюць бак і яго дзесьці, на пару дзён, каб ён, высах натуральным спосабам. Потым пачынаюць гарачым воздухам его накачваць, падымаюць давленне, і ён пачынае крыху, пашырацца. Там плюс 10, там 20 літраў можна так было, дабраць у аб'ёме. І ўсё, і потым яго обратно, чык. 10-20. Я памятаю, як здымалі пластикавы бак, ставілі замест яго жалезны. Да. Металічныя гэта. І там было 200-220, памятаю, у хлопцаў. Аднаго так зупынілі на мяжы палякі. Неяк угледзелі. Нейкі цуд дзеецца. Так, ось глядзі. Я зараз падабраў таск. Мне гэта паляна ў ельнікі, але ось ён ось за гэтай башняй, якая ось бліжэй да гаражу ад нас. Вось гэтая башня, добра, так. Так, і паглядзі ось у спіске заданняў. Трэця колонка. Так, гэта будзе... Ось ты ў первым, другі, трэці, ось. І пашукай, там трэба будзе просто даехаць да крапкі. Просто нажимай на іх. Там будзе разумець, там першую, другую, не, гэта... Хуткасць нейкая. Гэта кран. Ось тут? Да, так, ось гэта. Сочым за гэтым. Добра? Я ў такім выпадку выпраўляюся. Да, так, ось ты на Chevrolet Apache, там дорога така, ты будзеш бачыць, дзе даедзеш. Тебе не саромся юзаць гэтую, як яе халеру. Лебёдку? Так. Да. Ну, але я тебе такую добрую машину даў, ты павінен, справіцца. Все павінна атрымацца. Яна падобна, ведаеш, на гэтага іншапланетніка.
Крыху так, але гэта, ну, гэта рэальная машына. Рэальна шевролеха. Так, добра, ў такім выпадку я да вышкі і потым на гэтую крапку яшчэ. А пакуль што на другую вышку заеду. Добра. А у цябе я бачу на канале там дастаткова хутка расце. Там адзін дзень можа нікога не быць, а другі дзень там У меня 5-6 один чалавек день, у дадасца. меня може неділю може нікога не быць, а потым тако хоба і набежали. Бегли. Ну, гэта як на маім канале, пасля выходных толькі. Субота, нядзеля праходзіць, і толькі тады пачынаюць расці неяк аўдыторыя. Ну, такое, ну, прыходзіць. Так у мяне яшчэ ведаеш, што я магу там пракінуцца, з раніцы будзе -2. О, Потым до конца, ну, дня будзе +2. Ну, пачатково то бок на 0 пачатковых выходзіць. лічбаў. То бок +4 чалавека А, плюс добаўляецца. 4, ясна. Ну, то есть там, ну, такія інады... Калі-нікалі. І калі бываюць такія скокі ў падпісоце просто, ну... Всё. Добра. Да, просто багна. Гэта, як я... Дрыгва. Абразцовая. Глядзіш, ты Мне- толькі адчыніла. Горад, у якім я, ну... Ён прям ось такі крыху вышэй за балота, але там пасля машэраўскіх гэтых меліярацый у нас там, ну, амаль што пустэча. Не то, што пустэча, ўсё-такі там лясоў хапае, ўсё больш-менш, но там ось, дзе былі раней балаты, зараз паля ось за сколькі, за 40 гадоў просто земля высушваецца, там яшчэ калі гэта было не модна, у нас уже пачалі з'яўляцца там першыя там пылавыя буры, там штосьці падобнае да смярчоў, ну такая ось шляпа. Зато у нас маліна просто расце найлепшым вобразам. Сонца хапае. Так, там просто, ну зараз +28, +30. А я Так, ну увесь час. Ты зараз угадаў маліну, а я ўчора малога пасля стрыму уламаў, каб пайсці пагуляць трошкі на пляцоўку Ты дзіцячую. учора стрыміў. Што сёння, што ўжо? А, точно. Серада была учора, так? Серада, так. Чакай. Чё? Недзе. Бля, я праехаў. Не Карацей. ссы. Уй, Всё будзе добра. да халеры праехаў. Карацей, дык уламаў малога пайсці на пляцоўку, там пагулялі трошки, мяч гэта папіналі. Вось, і потым ідзем. Трэба было мне зайсці ў краму. Вось, я такі гляджу. У нас тут ёсць адна цётухна, якая акурат такі прадае гэтыя садавіну, гародніну. Вось, і сярод усяго у яе ёсць і ягады розныя. І там маліна стаіць. Я такой, бляха, о, каб гэта было ў Беларусі. Я б купляў у РВ гэтую маліну. Я табе распавяду, як бы гэта было. Мы б з табой созваніліся, я б табе такой, глядзі, ёсць 100 кг. Ну, гэта трэба было варэнне ў такім выпадку ставіць, ніяк інакш. Не, глядзі, што з'еў бы, што на варэнне, а што, карацей, я бы табе падагнаў такія гэтыя бутэлькі, а можа бы ты сам нашоў. Ёсць такія бутэлькі, типа, по 10-12 літраў. У мяне ёсць такія, у мяне ёсць Вось. у вёсцы дом, дзе там 4 бутэлькі такіх бутля стаіць. Вось, карацей, там прамываеш іх, сушыш, потым мы прывозім, затрамбовым туды маліну, там крыху больш да паловы, потом туды сахарку, і гэта ўсё на пару месяцаў там. Типу квас. А, так да, казаць. там такое вінішча получается, атрымліваецца просто уф. Ну, Гэта вам не Маргарыта, Ізабела і Кадарка, там прям, бля. Ось тру, як яно было, ось гэта... Карацей, я зламаў стул, Стаўчык. спадзяюся, Дай мне мне. досведу з-за гэтага не знімаць. Не.
не знімуть, не хвилюйся. Так, що у нас? Що у нас за стол? Что у нас за стол? Не, Гляди. я поехал на наступную вышку. Если ты ее Доехал. открыл уже. А, ты доехал Я её. за... Не, я еду до її. Ну, до тої я доїхав, да. З лівого боку яка? Ну, та, яка ось поза речкою односно. Мгм. От, глядіть, За я мостом. стою там, да, за мостом там є. Зрозуміло. Гляді, Я до апгрейду Глядиш, доеду, що? мне все картить до його доїхати. Ось бачиш, До коли куди? з правого, з лівого боку от Лок Стейшн. Ага. На Ага. виспі такой немаленькой, посеред реки. А гэты як його. Апгрейди? Да. Ну, добре. Ось ти нават у той бок можеш їхати. Тут два апгрейди збольшого лежать. І ще там Chevrolet Kodiaq C70, ти можеш до його доїхати так само. Кодіак. Чекай. Ну добре, зараз. А є- Хвилинку тут Ну, ти прийшли. будеш їхати, ну, привіт всім передавай. Так, прабач, калі ласка. Гэта я такая поскудь. Дзіцяці без воды О, пакінуў. М, Прыйшоў, мне жаліцца, што вады няма. Няма чаго піць. Яшчэ раз, куды мы едзем? Едь по гэтым апгрейдам. Па апгрейдам, добра. Так, Дамовились. слухай. Раз ужо пайшла такая справа, мы тут гэта Беларус медіа групу, ось гэта ўсё. Трэба нам выработаць правілы, як мы будзем адаптаваць англіцызмы. Потому што вось бачыш, у нас ёсць апгрейд, так, ось што Так. мы будем юзаць. Апгрейд як слова, ці мы будзем змяняць яго на паляпшэнне. Та мне насамрэч ведаеш, похеру. Вось, а тут надо подумать на самой справе. Напрыклад, тому что калі я вучыў французскі, так, типа нас, ну, прэпача, она нам казала, типа, не-не-не-не-не, у французскай мове нема, типа, слова компьютер, у нас, типа, ординатор, і ты такі, що адбываецца, навошта? Там, типа, у французов у іх там, ну, ёсць не то, што там міністэрства, а нейкі там дэпартамент пры міністэрстве культуры, які вось за ўсе гэтыя англіцызмы там усіх За ну, добра, адаптацыю, так карацей, адпавядае. штурхаек, типа, ну, давайте там, чтоб все было там парлі францею, вось гэта ўсё. Оп, готова. Першы раз перакуліўся. Нормально. А, так ты можешь паспрабаваць лебёдку себе выцягнуць. Спрабаваць буду В. зараз, чакай. Не, не, тут аўтаномная не стаіць, значит, на твоим. Ну просто эвакуюйся до гаражу, а там дальше едь. И все. А, гэта не моя машина. Ніякай Всё, эвакуацыі. Так, 5 сек. Шукай гэты. О, Яр 87. Садись у яго. Зараз, Ось тебе зараз, буде зараз. машинка. Так. Сел. Ось все, і ганяй на ньому. Домой. Ти хочеш на Апаче. Мне не принципово. Мне не Ну, принципово, лепш потому что... гоняй на Ярчике, тому що Апаче, ну, прикольно, але ўсё ж таки.
Я зразумеў, о чым ты кажаш. Гэта гістарычная падзея нават для Польшчы. Калі яны вырваліся з Саветаў, то бок у 87 там годзе хіба што, яны адразу пачалі узнаўляць сваю мову і увогуле мяняць мноства словаў на польскі манер. З-за гэтага ў іх, напрыклад, нават футбол ён завецца піўка ножна. Разумееш, так? Вось, той жа валейбол, сяткувка. Ну і гэтак далей, карацей. Я, конечно, такія рэчы вельмі ухваляю, таму што мець нацыянальны адпаведнік дзеля такіх рэчаў, так, гэта топавая справа. Таму ўжо калі ты кажаш займацца гэтай справай так сур'ёзна, то, канешне, паляпшэнне. Вось. Не, насамрэч я проста ніколі так не... Не, ну просто хто калі не мы гэтым займемся, ось, ну... Людзі з вышэйшай адукацыі. Ну, не то, што нават з навуковай ступенню. Так, не то, што нікога б іншага няма, але ўсё ж такі, ну... Я вось думаю, можа паехаць і утапіцца. А Там навошта? ёсць на поўнач ад Fuel Station, і дзе напісана Missing Oil Tank. Таксама паляпшэнне ёсць, і яно хіба што там Ну, так. патопіць. А не, ты там праедзеш, тебе просто трэба спусціцца, і там будзе, ну, дзе праехаць, там, дарэчы, паміж дрэвамі. Ведаеш што? Зайдзі я табе у меню кантрактаў, так? На Steel River Lost Container, там будзе spare parts for drilling station. Ёсць такое, так. Можаш актываваць? Зроблена. Вось, я поеду зраблю яго пакуль што. Там же гениальный таск, надо просто заехать, погрузить и довести на склад. На, вот можешь подъехать до меня, я тебе зацягну в гору. Я ж поеду до гэтага, да апгрейду зараз. Ну так ты будешь разворачиваться, ці... Разворачиваться Куди буду, ти так. хочеш? Я зараз поеду праз ферму. А, ну ты праз ферму поедешь, добра. Ну. Я думал просто, что ты поедешь праз гэту горную дорожку. Не. Я б по табе горах не закінуў. вельмі люблю катацца. Ну, у сэнсе у гэтай гульні. А так ну, у жыцці я некалькі разоў ездзіў, слухай, гэта было найлепшая падарож, якая ўвогуле ў Ось мяне была. Я с тобой на 100% згодны, тому что я вось приехал до сябра у Грузию там на вакации. Ну, а з католицкого по православное родство был у Грузии. Угу. И мы гоняли там на водопады, там просто, ну, цуд. Мне вельми подобається, ми там, ну... А я памятаю, мы самы круты від гэта быў, калі мы на крыце былі з жонкай удваіх без дзяцей. По местам боевой славы фальшермьягеров поехал. Вось, і карацей, там было такі, ведаеш, прорубленая дорога акурат у скале. Ну, то бок там такая скала была даволі тонкая. І просто не рабілі туннеля, а зрабілі сапраўды ад нізу да верху просто такі вось шчэрбіну такую, так, шчыліну. Бля, вот гэта выглядала, конечно, цудоўна. Ты просто едзеш, над табою кавалак скалы навісае, збоку справа камні. Просто. Ведаеш, да чаго падобна? Ось на... Падобна на Фінляндыю. Ось таму мы, калі ехалі там з сябрам по обмену, так? Там ты едзеш по гэтым дороге, яшчэ гэта, ну, з расійскай тэрыторыі пачынаецца, і ў Фінляндыі гэтага яшчэ больш. Віталій, прывітанне. Вітаначкі. Ну, першы раз бачу Віталя. Ты першы раз хіба што зайшоў? Давай, працягвай. Так. І ты, карацей, едзеш, просто глядзіш, а ты, ну,
дарога, шлях, ён просто паміж вось гэтых такіх скал, гэтых карэльскіх. Угу. Ты такі, бля, круто, просто круто. Ну, Ну, просто для мяне, як жыхара Беларусі, там, вось, паўдзённай, дзе ў нас, ну, балаты. Балаты Там раўніны. І все, больш нічога. усе камні, гэта ўсё, што Смікашевіч спіздзілі і там прывезлі да нас па ўсесаюзнай праграме. Вось усе камяні, якія ёсць. А тут ты просто едзеш, і там такія скалы, нават некаторыя скалы іх вось гэтай сеткай рабіцай абцягваюць, каб, ну, калі што, якія-небудзь эразійныя працэсы, гэтыя камені не пападалі на дарогу. Угу. Ну, ось, гэта ў Фінляндіі, у Расіі похер, там Там все на чалавека спадзяваюцца. Там всім все роўна, а вось у Фінляндыі там дарогі поўнасцю агароджаныя, каб дзікія жывёлы не перабягалі. Там, дзе ёсць гэтыя праходы, пераходы, віадукі, там усё там 1001 ось гэты знак, што будьце уважлівы, халера. Жывёліны могуць перабягаць, і вось гэта ўсё. Ну, як бы такое. Но ведаеш, што самае цудоўнае было в Фінляндіі? Я быў у такім мястэчкі Йоэнсу, мне было да палярнага круга, ось гэта, Ага. да этой палярнай дугі, мне было бліжэй, чым да дому. Там, калі пачаўся кастрычнік, там так як ёбнулі гэтыя марозы мінус 25, я там так афігеў, просто піпец. Гэта, ведаеш, гэта, ну, гэта не беларускае, типа, што там, ну, яно пабыла месяц і скончылася. А там тыдзень за тыднем ты такой, капец. І ведаеш, што у меня была просто такая, ну, свайго кшталту псіхалагічная траўма. Чаму? Таму што я сонца пабачыў там 3 лістапада, так? Ну. А потым я яго пабачыў ужо калі я прыехаў у дзекабрь, гэта у нас снежань, так? Угу. І вось я калі ўжо 17 снежня прыехаў дадому у Беларусь. Я ўжо, мы выязджалі з Мінска, бацька астанавіўся, такой кажа, глядзі, я такой, ахерэць, сонца, нарэшце, нарэшце. Я вже забувся, як ти виглядаєш. Да, это ну, там, без жартов. Дякую. Ты уехал и нема. Так, так. А так, блин. То отбывается. Так, причеп, мотель, дренаж. Бля, як доїхати до этой виспи? Не розумію. До якої? Ну, яка акурат посередині карт, мапи. А, все просто з боку дороги з'їжджаю, там, де асфальт. Ну. Переходиш у таку на ґрунтовку і потім знову асфальт. Ось там, короче, з'їжджаєш у бок і потім йдеш по центру паўвыспы, і там буде бачний такі крыху невялічкая перамычка. Угу. Ты гляди, ты просто задирай гэту камеру наверх, каб ты машину зверху бачыў. Ты калі бачыш дно 100%, значит ты там проедешь. Угу. Так, так. А калі не бачыш, ну можеш рызыкнуць, але ўсё-таки. Лепш не трэба. Так, ну, не, добра, ну не добра, то, що не треба. Хто не ризикує, той не п'є, там, шампанське і, в принципі. Безславно гине. Короче, так. Зараз треба назад. Хіба вечір, треба на раніцю знов змінити, чи ні? Чи я що? Ну, було б чудовно. Було б чудовно. Соніка раніця всяка належить. Ой, дякую, дякую. Як ти ведаєш, після своїх фінських адвенчур я Сонійка. Я вельми люблю і поважаю. Подобається, да. Блять. Левим колом нейку елку зачепив. Мінус 2 одразу. Ну, я тут отчудил. Эй, ёбаный рот!
Что такое? Наехал, ну, наехал на малое древо, перакуліўся. Ну, на Ой. ярчике повинна быть лебедка. Так, ёсць. Ну. У меня просто стрим идет с затримкой в развитии. І вона просто тягне. Тому... Так, чекай. Треба буде трошки покататися тут по этому болоту. На боку. Да. А маль што Ех. на дах не перакуліўся. Не, так яка разница, и коли ты можешь перекулиться там на дах, и оно потом, ну, доперекуливается, так само ж, ну, добрый результат, чего не. Та ёб твою налево мать. Чого? Що тобі бракує, ну? Ён просто на боку повзає, розумієш? Да, а ранее такого не було. Ну, хоча з усю знову розробники щось там поспробували пофіксити і все зламали нахер. Так, чекай, зараз я подойду. Угу. Нешта маё дзіцё сёння Ну што? занадта актыўнае. Ну, гэта добра. Ну, раней такого не было, не разумею, що тут уже такого з ім. Давай, поворачивай. Так. Як тут, що Ти можна ведаєш анекдот про мотоцикл? Ну, так, просто мотоцикл, нічого. Ну, той, який час синку мотоцикл куплять. Ведаєш, ні? Не-не-не. Ну, карацей, хлопчик з дзяўчынкай у пастелі, тут хобана прыходзяць родители хлопчика. І дзяўчынка такая думае, ну все, цяпер ён на мне женится. Хлопец думае, ну все, я попал. Мама хлопчика, дура, ляж інакш, яму ж незручна. Бацька хлопца, о, час яму мотоцикл придбаць. Не, слухай, я, бля, на гэтым баку ўсе катаюся па... Все, дапамога на шляху. Коціся патроху. Коціся, да. Ой, галера, бляха. Ну, бывае. Ты там, где... Ну, там, где я думал. Ну, все, я уже, ну, близко. Ось на дах. На дах перакуліся хаця б. Не, она тупо на боку ось катаецца па гэтай глебе і ўсё, она не Я шпляецца. тебе кажу, гэта уже все. Там распрацоўчыкі штось пачынілі, блядь, і паламалі. Ну і 100% гэта просто няма ніякага шчэплення з глебою. Ну, просто раней было 100% наадварот. Там все працавала, ну, 10 з 10. Так, где ты тут, Сонейка? Тут ось ляжу. Правый бок. Побыбыкай мені. А як би бикать? На Г. Джи. Галя. А я не бібікаю. Блин. Карацей, скауты не маё. 2 скауты, 2 трапляния, кажется. 2 перакульвання. Выбью страйк. Так.
Як ти хочеш мене зачепити? Да зараз, ну, неяк зачепимо, чекай. Так, все. Можно было крыху и ближе навод подъехать, шаплять. Ирак, блядь! О, все. Ось гэта мы. Бач, я нават і гэты маячки ўключыў. Це типу технічна допомога. Да, все таки працує, поехали. Дякую. Зараз мы тут разбираемся за всеми гэтымі поляпшэннями. Ой, чекай, я вже дорогу забувся, куди мені тут їхати. Налево просто едь за мной, я там... Так, налево, потім До знову налево. асфальту и налево, Мгм. так, а я там зупинюсь. Ось, до речі, International Lodestar 1700 вельмі добрий скаут. Просто виглядає як нейкае старе американське железо, але калі так разбирацца, ну, гэта вельмі добрае железо. Чух, ух, бляха. Токийський дрифт. Ну гэта, до рэчы, мінус движка гульні, то есть ён так плохо адаптаваны, што вельмі благое сцэпленне паміж ось асфальтам і коламі, якія б ты Мгм. колы не ставіў. Як толькі там дабіраеш 40 км на гадзіну, ну ўсё, амінь. Так, просто ляціць усе. Ну да, там ну ніякай стабілізацыі, вось просто в нуліну. Я там не памятаю, Это це то було на передопошнім твоїм відео, ці опошнім, який ти опублікував, там тебе причеп літав боком. Ну, вот это база. Ти поїхав прямо і причеп такий під вуглом. Причем такой... Все, бачу, ти едеш. Бачиш, куди ми зворачуємо? А чому сюди? Повинен бачити. Я метку інше місце поставив. Ну, це А, вум, ну в добре. опит, розуміння багатьох процесів. Добре, домовилися. Поїхали. Ай. Так, где у нас тут каменчики? Каменчики нам сябры. А за їх чіплятися можна? За камені? Нет, просто там, где каменні, там хутчэй за ўсё твердый грунт. Вось бачиш, где брод? Ну, бачу, тільки я брався трошки правее, ось тут поїхав би. Ну, поспробуй, я все одно вытягну. Ну, какая разница, ну ось бачиш. Проїхав. Ось наше поліпшення. Это что такое, чекай, это моторники. Ну На да. Fleet Star, Chevrolet, Джейм. Это все у меня есть. Вельми корисненько. Ну, Так, далее. плюс импру. Поехали, этот Цурук, что тут сказать. Куда тирок? До Шиши, и там поедем подберем Chevy Кадьяк. Будет у тебя новая машина. Коли не помиляюсь, сегодня ж есть Шкода Кодиак. Ёсць, Шкода Кадьяк ёсць. Ну, Кадьяк гэта архіпелаг каля Аляски. Ой, я памятаю, былі такія цудоўныя перадачы по National Geographic. Гэта забойцы выспы Кадьяк пра гэтых медведзёў грызлі, як там цяжка з імі ўжывацца паляўнічым мясцовым. Там... Что, бачишь, куда едем? Так, так. Едем.
А я памятаю... А, не, гэта было по Discovery. Там на Алясцы было типу вёска, у якой там 20 жыхароў. І там пра іхняе жыццё-быццё. Усё Да, распавядалі. ёсць такое, ёсць такое. Мы про такое ведаем. Але я не шмат глядзеў. Я больш па Discovery, калі тычыцца, то гэтая залатая ліхаманка. Ось гэта было топчык. Асабліва першыя 2 сезоны вельмі заходзіла. Я глядзеў гэты смярцельны улоў. Там, дзе вось на крабаў хадзілі на гэтых так, крабаловах. кляціны такія, ставілі гэтае. Ну, там, да, там кляціны ставяць, потым падбіраюць, там нават быў аднойчы такі трагічны эпізод, типа чэл паехаў, палез гэтай кляціны штосьці папраўляць, яго хваляць змыла і ўсё, і не знайшлі. Ого. Ну. А тут же только Блядь. один может тягнуть, так? Тут Так, у двоих так, не так, зачепиться. Недопрацовка. Все. Все, нормас. Сядай у Шевроле і евакуюй яе на гэты самы на гараж. Будет зроблено. Так, change. Сядаем. Так, а нічога не працуе. Все зламане. Не, просто recover нажми і ўсё. Ну так. Гэта Ну, ж... Нам тут трэба, блін, те саме, пол флота нашага аўтамабільнага весці, каб гэта пачыніць. Ну, нормально выглядаю, слухай, мне падабаецца. Прикольным. Ну, а трэба яго рамантаваць, то ты гэтак далеці ты Не, раніш так прадаваць. все, ён у гаражы ўсё аўтаматычна рамантуецца, ты можаш яго просто, ну, там, кастамізаваць неяк. Я зразумеў, добра, у такім выпадку лепей сесці можеш. назад у гэтага Яра. Ну, мы зараз поедзем, зробім з табой local entertainment. Што гэта маецца на ўвазе? Тут есть Disneyland? Ну, типа таго. Разварачся, глядзі ў гэтых самых па даручэннях, так? Там будзе штосьці local entertainment, неяк так яно буде звацца. Local. Это тут ёсць такое, так. Ну, там трэба бочки збіць. Угу. Ось, поехали, зробім. Так, ну ты дорогу ведаеш, показывай. Конечно. Так, а дзе ты падзеўся? Я все, едь прямо. А, все, ты за хмызом быў. Да, по старой доброй гэтай танкісткай традыцыі стаў у хмыз. Працую на арце. На ПТшцы, хутчэй. Ну, ці так. Давай, краскайся. Камелеў напіхалі тут на гэтую мапу, навошта? Нормас. Ну так гэта ж... Лесасека? Так. Гэта, слухай, ландшафт такі самы, як у гэтай Long Dark. Памятаеш? Типу того, ну я ж не увесь Лондарк проходил. А, ну, зразумела. Ну там так само. Тым не менш, да. Лесасека, так, бляха, і там будзе просьма гэтых камелёў. Карацей, калі бачыш, што не памыліся. Ой, у меня 40 літраў засталося. Трэба неяк больш уважліва. Так ты можешь заправиться, у тебя там сколько? Раз, два, три, четыре. Есть Ну, максимум? здесь под 8. Ну, у тебя 80 литров на крыше лежит. Гляди, ты зараз едь налево, на первом скрыжевании направо, и там будет 3 этих самых бочки. А я поеду. Ось Эхо, Дельта, Чарлі, а я поеду, паспрабую зрабіць Браво і Альфа. Збіць гэтыя Так, гэта мне туды... Так, на другім скрыжаванні. Налево, зараз направо, налево, так. і першае скрыжаванне направо, а я поехал. Вось, ты зараз можаш што зрабіць? Нажмі В і прожмі Refuel. І Я ты ўжо зрабіў. побачыш. Ну, вось, бачыш. Мы гэта ўжо праходзілі, хіба што ў другім ці ў трэцяй частцы нашых пакатушак.
Вось, а калі б ты паглядзеў мае відэа пра найлепшыя скауты на канале White Red White Gaming TV Buy. Шчыра кажучы, глядзеў. Просто я Вось, гэтае там, відэа, да, я яны там міма даваў мозгу. Я там даваў інструкцыю, як гэта ўсё кастамізуецца, там, чаму так, а не інакш, і вось гэта ўсё. Зразумела, зразумела. І дождж пашоў. Дзякуй, што ён ніяк не ўплывае на умовы праходжання. Не, Ты ж што такое? не, гэта, мабыць, у мяне хтось там зноў рамантуе, там, Не-не-не, калі ты пра... гэта я чамусьці уехаў у калію, Мгм. і ў гэтай калііне занадта медленно ехаў, а яна не выглядала так, як нібы я павінен быў гэта і рабіць. Бачыш, тут все не просто так. Пасткі. Пасхал ачкі. Пасхалачкі, так. Ты ведаеш гэты жарт? Много ходов очка. Так, ведаю. Ой. Ну, гэта хіба што украінцы придумалі не так даўно. Там хто його тільки аўтарства не датычыцца, там такая, ну... Гэта хутчэй з усяго пайшло з якога-небудзь там двача чи фарчана, ось така вот, типа там адсыл ачка, многоходов ачка. Ось гэта ўсё. Оп. Так, наближаюся до першої бочки. Угу. Оу, тут рака йде. Ну, ты там будь уважливый. Ай, ё-моё, да. Пояснил. Я ему кажу, гэты, эхо Дельта Чарлі, і он поехал Альфа збиваться. Красава, молодец. Что? Ладно, едь, уже неважливо. Я не туди поїхав, короче. Instruction fail. Ну, крыху, да, ну там не вельмі. І все не критично, розумієш. Короче, їх треба просто тикнути з носом, я так розумію. Не, проблема ў тым, што гэта ж, ну, маленькая інды-студыя, яна ж не дагадалася, што трэба зрабіць маркеры, там, напрыклад, рознакаляровыя, ці іх неяк гэтымі літарамі адмеціць, каб, ну, я мог табе маршрут паказваць. Гэта ж, ну, маленькая інды-студія, першы праект, да, там, першы месяц распрацоўкі, ну, не дагадались просто. Ну, крыху не хапае вопыта хлопчыка, ну, Досвіду не просто хапає. трэба разумець. Так. І, Да. як заўсёды, ведаеш, праблема ў менеджменце. Там стопудово просто малады, перспектыўны менеджер, і он не ўсё зразумеў адразу. Не, мне просто гэта, ну, меня прыкалывае гэты жарт, таму што я яго вельмі люблю, што, типа, ну, маладая інды-студыя, там, першая распрацоўка і всё такое. Ой, бля, гэтыя бочкі, яны... А як да іх даехаць? Па крыху. Эхо, Дельта і гэтак далей. Да, я ў працэсе. Я паспрабую неяк. Паспрабаваў, дзякуй. Што такое? Ну, тут просто надо знайсці праезд праз гэты... А, блядь, да ёбаны кот, но... Кто ты такой? Перакуліўся, што? Ляжу на баку ў лужыне. База. Ладно, карацей. О, Стаў, не? ага, Ці гэта конечно. адламалася? Адламалася.
Ой, гляди, давай я... Что мы тут зможем робить? Леп, не, Dyson дизель, не. Карате, тут малые древи тільки навколо. Прицеп, причеп, що це? Добре. Я зараз другой таск зроблю по буксировці. А ты ведаешь, что? Ведаешь, что? Ты пакуль сядь у мой этот International Load Star 1700 і дарабі гэты таск. Сел. Ну, все. Так, бочки. По каменях треба. Да, по каменях. А я таки дурень шукав каля дороги їх. Наивная шкотская девчина. Калі ў распрацоўшчыкаў ёсць магчымасць запхаць штосьці дзесьці вось туды, у такі знакаміты беларускі населённы пункт як Хуйкавічы, яны гэта зробяць. Так, куди треба Вось виїхати? ведаеш, у маскалёў гэтых якіх ебеня, а у нас Хуйкавічы. Хуйкаєш. Виїхав. Чекай. Там другие остались. Засталися, так. Погляди, там яшчэ одна, только не выезжай на дорогу. Да, не Там проблема. крыху назад і з левого боку яны павінны быць. Бачыш дзе? Ось, просто так. там. Едь прямо, і все будзе добра. О, ось тут проезд. Мгм. А як він такими колами тут шапляється? Так я тебе кажу, гэта магія. Там колы, в принципе, не, тут же ж фішка нават больш у тым, што ось все пороблено. Фішка ў тым, што нават не колы вырашаюць, а гэтыя якіх а дыферэнцыял блакіраваны. Вось. Глядзі, сядай у GMC MH9500, прадавай усе прычэпы, і мы зараз з табой паспрабуем зрабіць ось гэты скаут, які застраў. А пакінуў? Не. Ось, у тебя там 2 прычэпы, як мінімум, што можна прадаць. А табе зараз... Як табе Лоудстар? Що ти маєш на увазі, Лоудстар? Ну, як машина, як табе Лоудстарчик. Ну, поприємній був за гэтага Яра. За Ярчика, ну все. Так. Подъедешь на ім до фермы. А гэты квадратны зялёны таксама прадаваць? А ён... Ну, паспрабуй, калі ён для якога-нибудь мішана патрэбен, то ён просто не прадасца. А калі прадасца, то, ну, добра. Плюс бабки. Грошики, нясіце ваши грошики. Краіну дураков. Слухай, ты чуў навіну? Мне сёння трапілася, я вось не ведаю, ці верыць гэтаму ці не. Што тыпу Лукашенко ўжо захапіў 25 іншаземцаў. Все, можа быць. Не чуў, карацей. Ну, так это ж такое. Everything as usual. Ён же ж на прыкладзе гэтай дзяўчынкі з швейцарскім пашпартам зразумеў, што гэта працуе, ну ўсё. Не, ну гэта даўно было, я не практыкаваў, слухай, уже 3 гады гэта. Ну а што рабіць?
Все гэта сумна выглядае. Я толькі спадзяюся, шчыра кажучы, вось гэтую гісторыю Ігора Лосіка я ўвогуле успрымаю як асабістую. Бо занадта ўжо падобна на мяне. Вось, і што яна зараз выйшла, я спадзяюся, што яна выйдзе з краіны. Няма чаго там сядзець. Ось, ну, галоўнае, каб выйшла там, выехала з дзіцём, усё было, ну, норм і хопіць. Сервіс-трейлер прадаўся. Ну, все, цудоўна, садай на лот-старчык і едзь да фермы. На што яшчэ раз? Лот. Лот-стар каля цябе я пакінуў машыну спецыяльна з левага боку. Каб ты не заблудзіўся 100%. Я магу заблукаць, гэта маё другое імя, як кажуць. Так, яшчэ раз, куды мне трэба? На ферму. Вось гэта якая бліжэйшая да нас, так? А тут одна. Чакай. Іншая толькі на другой мапе. Ну. Там цераз праезд трэба. Ну. О, галіна вісела проста ў паветры. Ну, это уже такое. Гэта мавітон. Гэта ўжо everything as usual. На ўзроўні лабавога шкла проста вісела. Так. Так, на што мы сюды сунемся? Зараз я тут гэта мішу гаўно. Пачакай. Вось, тут ёсць гэты застраўшы скаут. Скаут? На ферме? Так. Ну, паглядзі там, дзе ось я. Пад'едзь толькі да краю поля, таму што ты тут, ну... Не выцягне, так? Нет, ну, в прынцыпе, на гэтым лот-старчыке ён у такой зборцы, што ты выцягнеш, але, ну... Гэта там... Overpriced efforts. Так, кудою, сюдою, тудою. Ось так, едь заднім ходам да мяне. Это занадто далёка будзе, там трэба яшчэ. Нічога. Ось. Все, разворачивайся, зараз тебе подтяну этого Шевика. Все, подъезжаю вперед. Я тебе зараз подвезу Шевик, и ты его, ну, подкинешь на это самое. На базу? Да. Погляди, я его эвакуировал, вернее, активовал задание. Не, просто на ферму, на центр. Вот там, где погрузочная зона. Вот туда довези его и норм. Так, что мы еще можем сделать? Вот этот дренейдж. Можем поспробовать сделать дренейдж. О, все, плюс бабки. Гляди, что я тебе скажу. Дренейдж. Ты можешь поехать зрабіць дренейдж ось там, где гэтыя балаты за горадам. Ось актывуй ось Что? этот таск. А дзе ён дренейдж? Все, Знайшов, да. Ось попробуй его активовать и ось бачиш там за городом. Угу. Ось, паспрабуй датуль даехаць, я зраблю ось тут. Гэты насос, які каля фермы. І потым туды на север праеду.
Ну, можеш просто ось праз мост, мимо АЗС-ки проїхати, там, де заправишся, до речі. Так, Ось гэта праз ось. гэты багну я праеду, ці ты поедеш зараз до бліжэйшай помпы? До ближайшей я поеду, ну що тут, Налево ну, ад фермы направо на мапу, калі глядзець. Гэта твоя будзе ці моя? направо моя. То бок мне застаецца толькі вось гэтая. Так, на дальняк. Угу. Так, нешта ўжо вечарэй, так бы мовіць. Ну, Сонце схіляецца, трэба раніцу ўключыць. можеш маячки подрубіць, каб весялей было. Мне і так не сумна. Дарэчы, нешта даўно не было ні... А, Вожык жа ў гэтай, на вакацыі паехаў. Памятаеш, ён казаў на мінулым тыдні. Вожык сваімі справамі займаецца. Да. Так, мне тут пишуть. Што там пішуць па Тата, працы? Ні, тата пише. Можа, за струмом сачыць, не? Ні. Опа. Все, готово. Хотя... Так, что... Тут яшчэ трэйлер стаіць нейкі, слухай. Ну, калі хочаш, можаш паспрабаваць яго выцягнуць, ён не прычэпіцца, але ты можаш паспрабаваць яго выцягнуць, ну просто на лебёдцы. Так ён будзе чапляцца гэтымі сваімі слупамі, якія спераду яго тарчаць. Пакуль цягнуць буду. Тут лепей тады сесці на... Ну, туды Цягач. просто пакінь як ёсць. Так, дзе мы там далёка яшчэ? Яшчэ далёка. Мабыць, так. Так, на гэтыя балоты. Як лепей ехаць, дабірацца. Хіба што вось тут па тыпу гэтай дарозе ехаць, потым налева неяк. Да. Что там такое? Все добро у тебя? Не, все добро, там просто тата хотел созвониться, я ему сказал, что типа, ну, занят. Блядь, да ну нах! Что мы? А я знов на боку. В Азербайджане? Нет, не у боку, а на боку. Да заебала, ёбаный рот.
Что за холера? А что ты так не это самое? А я поехал злева от гэтых балатоў. Я лічу, што тут можна праехаць, і потым толькі заўважу, што тут камяністы Праехаў? акрай. Ну так, да гэтага камяністага акрайчыку даехаў, мяне тупо скінула. І ўсё на Что бок. там у нас лебедочка працуе, не? Нема лебедкі тут. Тут Сядай, карацей, мадыфікуй Chevrolet Кадіяк і газуй на ім. Кадіак. Дзе наш Кадіак? У гаражы. На стаяначцы. Та як мне вярнуцца зараз у гараж, калі я ў тваёй машыне знаходжуся? Не, просто на гараж нажмі і Enter. Чакай. На іконку гаража. Это склад. Трейлер стор. Гэта гараж. Гэта трейлер стор. Все, так. Enter. Зараз. Ну, це там дві машини на стоянці стоїть, слухайте. Заінсталіць гэтае. Гэтага нема. Шыны. 39 UDD. Оффроуд. Это да, это леп. Чим нічого. Так. Сток Ну, медзі. ну, от, усе лепшені. А, от. Оу. А ён заднепрывадны, у мяне нема ВД. Для яго. Повний. Нема? Ну тоді спробую на Флітстари. Флітстар. А, Флітстар. Ну все, забудь, Флітстар. Мінь. Флітстар на другій мапі. Так, ну что тебе дать? Что ж тебе такое дать? Тримай, хлопчик. Так, секундочку. Секунду. Ось, на. На виїзді з гаражу покинув тобі 566 AZX. Червона гэта? Да. С палевом, так что едь. Ось будет тебе забавка. Новая цацка. Но. Зараз я тебе скажу, каб не натрындзець. Гэта у нас 502 МАЗ. — 1957 году. Ух, коптить як чорним димом. Ну. Порадуй Грету Тутуру-Тунберг. Так, то як Бідна зовут дівчинку? дівчина. Ну, як зовут дівчинку, яка спасає планету, закликаючи людей більше пити пива? Грета Туберг. Ось. Что там такое? Да, тут мысли. Думку знайшов, Думки. ось яна. Да. Ось яна, ось яна.
Мяне ведаеш, якая любімая шутка юрыдычная? Скулі, мабуть, Пасля, таке. пасля 7 рокаў адукацыі на юрфаках. Яка? Гэта будынак канстытуцыйнага суда, будынак канстытуцыйнага туда. Знаешь, як парусныя суда, парусныя туда. Так, відаю. Слухай, але ж гэты цягач, ну, грузавік, давай так, не падобны на цягач, Грузавічок. то гэта так. яго так нармалёва матляе па гэтай дарозе, чаму не зразумела. Ну, таму што на ім шыны такія, каб ты прям вось даехаў праз балаты, не сумневаючись. Добра. Я адказаў на твоё пытанне. Так. Вось. Вось і з гэтай нагоды. А ты на ім нават потом можаш і прычэп паспрабаваць выцягнуць, усе там усё роўна какая-то цыстэрна з палівам на 900 літраў, так што... Можна ездзіць увесь стрымна Ну, толькі на гэтым. Ну, любы неэканамічны від важдзення, Кіраванне. ось кіравання просто юзай, як Не. тобі падабаецца. Не хапае толькі ручнога тормозу гэтага, каб можна было. На пробел. І што гэта будзе... А, ну так, ён ж будзе ставіць яго, зацягваць. Тут усё продумано. Вось ведаеш, у чым парадокс сучасных гульняў, тому што вось з аднаго боку ты гуляеш у, напрыклад, SnowRunner, да? Бягучага па снегу, снегабежца, снегаход. І ты разумееш, што, ну, наколькі багата рэчэй было прадумана, што вось, ну, там яшчэ калі ў папярэдняй гульні гуляў, ты разумееш, што ну тут сапраўды адбылася як бы эвалюцыя, да? І ў той жа час ты сустракаеш столькі драбязных аспектаў, пра якія вось хочацца жартаваць, ну, разумееце, каманда маладых распрацаўнікоў, там першы раз, першая гульня, там інды-праект, першы месяц у разработцы, гэта ўсё там сраная альфа. Альфа 1.1. Да, так, такого кшталту ситуейшени бувають, но якби титуючи, ой, хто, нават гэта быў Богдан Ступка, вёў такое українське телешоу. Що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком. Ось. Така ось тема. Ой, дзесьці, блин, плечо потяну, причем так незручно, что мне... ну, не сказать, что опухло, але ось, ну, потянуў мышцу, якая адказвае за поворот головы. Дык можа просто застудзіў неяк. А можа і застудзіў, я не могу тут дакладна сказаць, просто, блин, ну, учора было горш, сёння крыху лепш, але ўсё роўна. Рэзка паматаць головой, ну, не смогу. Як звычайна. Я калі што амаль што... Чакай, далёка яшчэ. Я калі што амаль усё лета сплю з форткай адкрытай. Меня дзвер на балкон. Ну і карацей працягваю так, бывае. Нармалёва па гэтай шыі. Ну, за гэта лето першы такі выпадак. Так, бляха-муха. Ну што, паехалі ці як?
Не Поехали. бачу, не бачу. Як добратися? Тут шукаю шлях Ад, некий. ад дрэва до дрэва. Кожнае дрэва гэта патэнцыйная кропка, дзе можна зачапіцца. Зразумела, але ведаеш, мозгу трэба неяк прызвычаецца да ўсяго гэтага, што Ага. нягледзячы на тое, што яно ў балоце стаіць. Передачу ніжэй паставь, shift і ўлева. Ось, і цягнись. О. Да-да, сухостой ёсць такое. Q прожми, каб актываваўся блакіровачка дыферэнцыялаў. Ось тыя дрэвы, якія ляжаць, яны больш надзейныя, чым тыя, якія, ну, ось так вось стаяць. Ага. Таму што гэта сухастой. Яно ўжо згніло. І там учапілася недзе, так? Да. Ну, все, цягнись помаленечку, потихенечку. Надо будзе, ведаеш, нам напрыканцы стрыму я табе дам спіс модаў. Угу. Тебе там зарэгіструешься на мод IO і спампуеш модифікейшаны. Потым мы подрубім гульню з модыфікацыямі, там усё там на агул пайдзе там. Значна лягчэй? У топчык. Там будзе цікава, таму што, ну, можна ж і Урал нормальны спампаваць, можна маны, мерседесы, там маны армейцы, армейскія гэтыя бундесвераўскія спампаваць там. Угу. Есть 6 на 6, есть 8 на 8. Там такая машина пойдзе. Добра, неяк зробім. Знайшов. Все, Вітан Ачка. Паспрабуй зараз мотель зрабіць. Мотель? Гэта... Мотель, вуз. Там трэба трейлер давесці. Вось гэта які на поўначы, так? Ага. Паспрабую, тебе павінна атрымацца. Так, добра, гэта паспрабую, адзінае толькі, каб выехаць адсюль. Выйдзеш? Ну, не назад же мне ехаць, правда? Не. Ну. Тебе там направо по ось гэтым... Па гэтых выспах маленечкіх. Да, по выспачках, і там будзе такая перамычка невялічкая паміж шляхам і ось гэтым самым, можаш налево і паехаў. Угу. Ось тебе зараз прама, там будзе такі маленькі участак. Там воды і гэтай самай ўсё, і адбудзецца. Вось зараз правей і там пераедзеш. Так, бачу. Арыентуйся просто, каб стаўбы былі нейкія дрэвы, і ўсё будзе добра. А што гэта ён назад не хоча ехаць? Потому что у тебе паніжайка? перадача ўключана, тебе трэба вниз, і ты можаш уключыць блокіроўку дыферэнцыялу ў ніжнюю перадачу. Знаешь, все продумано. Сімуляцыя. Толькі толькі на аўтамаце можна так WSD, а калі ты переключаешься на КПП, так, то ну ён будзе патрабаваць, каб ты умыкаў адпаведную перадачу. Зразумела. Так, чакай, мне тут па працы напісалі, я павісю трохі.
Вось гэтыя, слухай, прыкалдэсы, бляха. Что такое? Пратаколы працы гэтага падзараджальнага абсталявання. Ужо панавыдумлялі, бляха, нейкіх коравых камандаў. Блядь. Камель чамусьці стаіць тут на маім шляху. Ну да. Не, ну просто зараз... Это Симулятор пазадорожжа. А камель гэта па задорожжам, правда? Ну, все. Где вы бачили камель на дорогу? У Беларусі много где. Так, трэба ў левы бок ехаць. Просто пачаў і не скончыў. У мяне апошнія 4 гады, ну 3 гады, поўных 3 гады. Вось, у мяне асноўная праца звязана такі з распрацоўкай праектаў пад зараджальныя станцыі, то бок не Тэсла, а ўсё, што вакол Тэслы. Вось, і там ёсць спецыфічная мова, якім карыстаюцца за гэтыя станцыі, каб размаўляць за прыкладаннямі на мабільных тэлефонах ці камп'ютарах. Так, адсюль куды? Вось аб гэтым было і пытанне зараз. І, слухай, гэтыя пытанні ўзнікаюць, ну, на тыдзень, напэўна, так вось 2-3 разы. То бок ёсць нейкія арганізацыі, кампаніі, фірмы, якіх вось гэтыя тэмы цікавяць заўсёды. Ну, а чаму не? Карацей, якісьці мейнстрим. Электротранспорт, тут видишь, Тесла задала моду, так, прошло буквально, ну, некалькі год, і просто ва ўсіх зараз ёсць свой электрамабіль, там, BMW, Toyota, Nissan, ну, усіх, хто робіць больш, чым, там, по 10 тысяч аўтамабіляў у год, у іх ёсць свой электракарчык. Гэта факт. Таму што, ну, чаго не. Як-то лемминги побежали куплять, все, як бы, ну. Да няўжо ж. А табе не падабаецца электротранспорт? Ну, не то, что не падабаецца, это просто такая некая, ну, як тебе казаць, попытка, спроба перакласці адпавядальнасць на энд-юзера, то есть адпавядальнасць ось індустрыі і тэхналагічнага развіцця на энд-юзера. Типу, ну, хлопчыкі, все зразумела, што калі мы вось у энд-юзера электракарту, энд-юзер вытрачае менш там CO2 вось на гэта ўсё круто там туды-сюды. Але, ну, калі у вас вось гэта ўся індустрыя для распрацоўкі аднаго электракара вытрачае значна больш вось таго ж самага CO2 на распрацоўку ўсіх гэтых літый-іонных батарэй, акумулятараў, кабелёў, якія, ну, збольшага, ну, іх нельга, ну, ні к чаму больш, акрамя як, ну, электракары прымяніць, так? Таму што нафтавая прамышленасць, ты влупіў тону саляры, у цябе яшчэ засталося там з, ну, прыкладна, там 100, 200, 300 кілаграм отработки, і ты з гэтай отработки можаш нафігачыць там касметыку, пластик, яшчэ што-небудзь, што, ну, будзе выкарыстоўвацца людзьмі. І, як бы, ну, вінаваціць энд-юзера за тое, што, типа, вось гэта вся тэма з нафтай, гэта дрэнна, а вось то, што, як бы, у вас, як у энд-юзера будзе машына, якая менш выкідвае CO2, гэта плюс. Ну, гэта такое сабе. Гэта такой, ведаеш, некомплексны падыход да сітуацыі. Як бы, ну, энд-юзер сабе віну скідае, так? Але, ну, індустрыя, яна больш такая, ну, больш забруджвае атмасферу, чым ось нават нафтавая. То есть тут моя думка такая, калі мы дайдзем по тэхналагічным узроўні і выкарыстоўвання вось усіх матэрыялаў, якія вось патрэбны для пабудовы ўсіх гэтых электракараў, літый-іонных батарэй і гэтак далей, то, ну, гэта будзе мець сэнс.
А так гэта просто, ну, цікавая, прикольная такая прыблуда. Да. Карысная, але ну блин, я не вельмі разумею вось з чаго так перавозбудзілись все гэтыя Грэты Тутуру Тунберг і чаму усе павінны перасесці, тыпа, ну які сэнс. Ну, трэба лічыць гэта ўсё, але сапраўды трэба, каб машына ад'ездзіла хаця 15 гадоў, каб выйсці ў плюс нейкі па Ну. адкідам гэтым. А хлопцы а людзі зараз не робяць машыны, якія ездзяць па 15 гадоў, вось там Намагаюцца трэба, не ну, рабіць, так, намагаюцца, каб яна ну, менш там была. 10 гадоў і ўсё, гэта, ну, амінь. Ты просто яе што ремонтаваць, што новую купляць аднахуйственно, як у нас кажуць. О, Ян зайшоў, прывітанне табе. Вітаначкі, Ян. 100 гадоў не бачыў цябе. З панядзелка хіба што. Як твае справы? Як ты ўвогуле жывеш, пажываеш там? Так, чакай, у мяне дылема, куды ехаць. У левы Куды бок табе трэба ехаць. Так. Слухай, з прычэпам ён не хоча паварочваць, што? Ўсё паварочваеш. Не, ну так я трапіў у гэтыя абмежаванні, ў ліміт дарожны. Там страціў трошкі хпшкі. Праца, Ну, на ровары нічого. катаюся з сабакам, настолькі ўсё як звычайна. Стабільнасць, ёпта. Што тут скажаш? Такой бы стабільнасці па зайздросці быў вусаты. А вашыя справы... Зверну увагу не туды. Мае справы добра. Учора, калі што, узяў новую гульню, там Рудзі выпусціў відэа, і некі я прамаргаў, але ж лепш я прамаргаў, калі што. Таму што яна, сука, нудная. Я такія не люблю гульні. Асабліва, калі яна калідорная, то бок ніякой волі не даюць табе нічога. Ну, карацей, ўсё роўна там яна на 2 стрымы. Вось, невялічкая, карацей, гісторыя. То на наступным тыдні мы яе скончым. Вось, можа ў аўторак, хутчэй за ўсё ў аўторак. Так, гэты прычэп куды кідаць? Сюды, на гэты дрэнаж, правда ці Там, не? не, там А, матэль. Матэль. Дальше. Дрэнаж мы зачынілі. Дренаж мы Вот. закрылі, там іншы прычэп трэба весці. Па ўсім астатнім усё, як ты і казаў, усё стабільна. Сёння па планах увечары зняць Ghost of Tsushima, выкласці заўтра і, калі застанецца час, укласціся ў Construction Simulator, каб быў выпуск на суботу. А заўтра у У нас танкі. суботу выходзіць Red Dead Redemption. О, дзякуй табе вялікі. Я ўвогуле уцягнуўся ў гэты працэс, мне падабаецца глядзець RDR. Я спадзяюся, астатнім, хто тое самае робіць, ім таксама падабаецца. Я табе больш скажу, там по РДРу последние эпизоды приносяць падпісоту. Ну, добра ж. Падпісчыкаў. Так, сюды цягнуць. Хто па 2, хто па 3. Ось, паглядзі, у тебе там яшчэ будзе Task Lost трейлер, или Stack трейлер, или Drown трейлер, щось такое. Зараз, чакай, Ян напісаў. Добра, я зараз з сястрой Borderlands гуляю. Першую частку прайшлі, вось другую пачала. Супер. Нормально. Borderlands цікавая. Я, падаецца, глядзеў у кагосьці вельмі даўно праходжанне. Так, як ты кажаш, называецца? Просто у даручэння зайдзі, і сярэдняе там, типа, трейлер штосьці будзе. У даручэнне трейлер, машынеры, стак Ага. трейлер. Ага. Tasks. Так, ось. Да, яно. І калі... Тебе просто надо будет по кругу вытягнуть. объехать и вытягнуть его на шошу, а там уже дальше довезешь. По кругу. Ну да, ну ты Окей, справишься. окей. Угу. Ось сюди їхати треба, добре. Так, знову вже темніє.
Да, надыходзіць ноч. О, давайте написал. А я вось не памятаю, ці Borderlands зараз у распрацоўцы знаходзіцца. Мне падаецца, што нешта такое я чуў. Хтосьці знаходзіцца. Што нейкая там часціна робіцца і нешта ўжо хутка ў 25-м годзе магчыма выйдзе. Ой, я могу одно сказаць, на Epic Games Store все раздалі бескаштоўна у свой час. Ну, было такое. Я ўсё захамячыў, але ні разу не пагуляў. Не, я пагуляў. Там, я памятаю, калісьці бескаштоўна было Rage, такі шутер. Ну, падалося тыпу добры, але я пагуляў раз, другі, нешта мне не зачапіла ўвогуле. Стаміўся. Ну, і ўсё, і кінуў. Вось такога, напрыклад, не было ніколі з Far Cry'ем, каб запусціў, пагуляў трошкі, ведаеш, а потом кінуў. Ну, Far Cry зацягвае. Во, я в гэтым кажу, што той шутер такі, ведаеш, псіхадэлічны, што Rage быў такі псіхадэлічны, але все па-рознаму ўспрымалася. О, гэта блин, у якім гэта Far Cry-то было? Што ты маеш на ўвазе? Там, дзе былі гэтыя браты Сіт, і ў іх была сестра, якая адпавядала за вырошчванне Мар'і Іванаўны. Нарыванне? Мары Іванаўны. А дзе яны бегалі? Першая частка гэта былі... Нет, гэта трапічныя выспы. 6-я ці 7-я. Гэта ось з новых. Я зашоў аднойчы пагуляць, калі там яна была на бескаштоўнай падставе, там пагуляў, можа, ну, некалькі гадзін, купіў сабе. З тых часоў не запускаў, таму што, ну, перастаў вывозіць. Ясна, зразумела. Но гульня, канешне, топ, там просто мішн злавіце там брата Сіда, ён паляцеў на самалёце, і ты такі, бля, бойна, вынішчу ў вачах просто. ППО ВСУ знішчуюць Арланы пад Адэсай просто. Такі двіж, блін. Не, ну там хапае. Far Cry гэтым прыцягвае. Вельмі імпрэс. Я памятаю, праходзіў ад пачатку да канца, бо быў час, і так бы навучаўся хіба што яшчэ нават. Трэцяя часціна была там, дзе яны ў Афрыцы ездзілі. Памятаеш такое? Халера, ты выберэш нас чы іх чы нас. А гэта чацвёртая ўжо хіба што. Вас. Это, конечно... Ну, ведаеш, што такое сапраўднае шаленства, типа? Да, exactly. Мяне быў такі, ну, амаль што улюблённы момент, калі пачалася вайна, і там, карацей, вось гэты эпізод з Васам, типа, каго, халера, ты выберэш, так? І там, типа, на адных намалёван украінскі флаг, на другіх расійскіх, а типа на ім беларускіх. Каго, халера, ты выберэш? Нас чы іх чы нас? Тыповая беларуская дылема 22-го года. Заўсёды, ну. Не, канешне, гэты персанаж, ён топавы апынуўся. Той, хто стварыў сцэнар для гэтай гульні, ён малайчына. Так, давай, грабі. Ну ты паніжаную-то подрубі, што ты мучаеш? Да, ну, мне не спадабалася. Я ўжо так выходзіў з балота аднаго. Фу, не. Калі цягне вось так на аўтамаце, мне больш падабаецца. Ну, as you wish. Вось. Я кіроўца, я ведаю. Это, блин, як у гэтым амерыканскім фільме. Він Дызель змог, і я змагу. Будзем рабіць паліцейскі разворот. Тата, ты умееш? Він Дызель змог, і я змагу. Давай, падыходь. Так, чапляемся. Поехали. А мне сапраўды, слухай, вось уже даволі давно я гуляю вось у гэтай полгульняў, якія ў мяне маюцца, так?
Адзінае толькі Ну вось зараз. я заўважу, што табе не вельмі багата гульняў на гэтым самым на У Steam? Бо я Ну. Steam'ом не карыстаўся да апошняга моманту. Я вось колькі, чакаю, што я набыў першы раз? Ну, ранер набыў першы раз. Разумееш? У цябе там нават нейкі бан вісеў. Так, ёсць такое. Гэта мой старэйшы, колькі яму было 10 гадоў. Ён жа гуляе, канешне, з-пад маіх аккаунтаў у гэтым узросце. Ну. Ён мне штосьці там ён папрасіў мяне нейкі Counter-Strike там усталявалі, карацей, з ім. Вось, а потым аказалася, што гэта маленькі ёлуб. Ён паставіў нейкія чыты. Ай, вакбан. Так, ён гуляў, тыпу, я такі, блядь, мне прыходзіць, ведаеш, паведамленне, што, тыпу, вас забанілі, тыпу, каб разбаніцца, трэба вам пачакаць будзе, там месяц ці тыдзень, я ўжо не памятаю, і потым нешта набыць на $5, як мінімум. Ебать, я да сына. А што здарылася? Што ты зрабіў увогуле? Ты што, а ім бот какой-то паставіць, і што? На што ты увогуле? Тыпу, блядь, табе не хапае скіла? Ну так больш гуляй, больш трэнуйся і так далей. Вось табе рэсурсы, дзе можна трэніравацца, каб АІМ свой мець нармалёвых і так далей. А он такой, не, тата, я скіны ставіў, ты разумееш, бля, поскуль такая малая. І он тупо хацеў сабе калаш там памаранчовага колеру, ці не такога, бля. І за гэты калаш бан, ебать. Я такі, бля, ну дзякуй табе, сынуля. Просто ахуенно. Зрабіў падгон бацька. Ну, але потым ён уже свой аккаунт завёў і, сука, ні одного разу не парушыў. Ён на маім усё пратэставаў. Зразумеў. То есть правілы ўсё ж таки працуюць. Так, працуюць. Не, ну, так. я яго воспитываю такім чынам, каб ён, ну, калі махляру, то трэба ж разумець, зарадзі чаго. Калі цябе злапаюць за сраку, там, напэўна, за $10 ці за скін памаранчавы. Гэта сорамна. Ну, гэта сорам, сапраўды, ну, нахуя гэта? Калі за 10 ярдаў, то в прынцыпе і нічога. Ну, нармалёва, тыпу, можна наебаць, насамрэч. Паспрабаваў. Ну, мы паспрабавалі. Варта, за гэта варта. Як-то вы скралі народныя деньги, побойтесь Бога, адкуль у народу столькі денег. Давёз. Да, Добрая тэхніка. Я ўжо прызвычаюся, ўжо не матляюся па гэтай дарозе як говно. Ой, чакай. Трэба ж заправіцца, у мяне 4 літры дасталося. Тебе 900 у гэтым самым. На карку вісіць. Ну. На гарбу. Так, сенсей, што далей? Ведаеш што, у нас засталося тут толькі King of the Mountain. Спрабую яго зрабіць. Ян заступаецца за сына, ды гэта скіны каштуюць, як невядома што. Яго можна зразумець. Ну там ёсць якія там за хулярд грошы. Ян, даражэнькі мой сын не абдзелены грошыма, павер. У яго штомесяц падае яму у кішэню і падала ў той момант. Я памятаю, і гэта яшчэ Беларусі было, то бок я яму штомесяц даваў па 20-30 рублёў, то бок там, калі ўпадзе мне нармалёва, то 30 аддам, калі не ўпадзе, то 20. Вось. І за кожную гэтую уборку ў хаце, што тады, што зараз, яму плоціцца, тыпу, ты працуеш, вось табе грошы на гэта. То бок справа не ў грошах была ўвогуле. Лепш так, чым з твайго будзе мінус $300. Ну, карацей. Не, гэта проста малы, ведаеш, і досвед павінен быць. Ну, адбываецца, што тут робіш. Так. На крыху накасячыў, што тут? Што мы робім яшчэ раз? Цар гары. Можаш пад'ехаць сюды на паўночны пік? Да, можаш на оба піка з'ездзіць. Можаш сесці на International, я табе падкіну вось гэты Zix туды, да гаражу, каб табе менш ехаць было.
Там Зик-зик-зик. две горы треба заехать. Сядь на International, я закину тебе мазик туди. Давай, сядаем. На им же можно будет заехать туда, он же ж нормалёво ездить. Ну, конечно. Можешь на International, можешь, ось я тебе покину тут мазик. Ну, карацей, калі што перасяду. Калі перакулюся, то перасяду на гэты. Бо перакуліцца гэта я. Не у ту сторону поехал, Так, бачу. не у той бок. Карацей, дык воспитываю вось не тое, каб не тое, што краў, а спрабаваў больш сваімі яшчэ рукамі галавою зарабіць, бо ўсё ж такі гэта скілуха, якая рана ці позна яна прынасе табе даволі шмат грошай. Вось я, напрыклад, калі што, скончыў аграрны універсітэт. Сука, хто б мог падумаць, што ў 33... Так, чакай, я па гэтай дарозе праеду ці не? Не, мне трэба было раней налево паехаць, правда? Не, Не, сюдою. едь. І Да. там атрымліваецца праз лес, Да, вось дзе да. гэта... Праз лес, по серпантинчику. Усё, понял, зразумеў. Буде цікаво. Ну. Ну, карацей, таму што ў маім жыцці таксама гэта працавала, то бок, калі ты займаешься нейкай карыснай справай, рана ці позна яна табе спатрэбіцца. Калі ты маешся хуйнёю, тупо выгубляючы час, то, канешне ж, чаго добрага з гэтага ніколі не выйдзе. Так, тут у левы бок. Угу. А там потім праз кемпінг Угу. проедеш. Наскрозь, так. Ну. Бо я памятаю калісьці, што я там чытаў. Я быў малы зусім. Колькі мне тады гадоў было? 7, 9. Ось. І мне трапіліся гэтыя дурныя кніжкі, ведаеце, типа там «Завядзі 1000 сяброў», типа як размаўляць, там, і так далей. Вось гэта шлак такі. Не имей 100 рублёў, имей 100 друзёў, Ты 100 сяброў. пазыч по 1000 і будзе лям. Будзе, ну, типа таго, так. Нешта такое. Бля, куды ты мяне... А, во, у правым баку. Добра. Вось. І я памятаю, што з мяне смяяліся ў той час. Мае сваякі, я маю на ўвазе, некаторыя. Але потым адна кніжка, другая кніжка, трэцяя кніжка, потым псіхалогія пайшла ўжо. Мы такім чынам сябе адбудавалі. Магістр чорнай псіхалогіі. Не, мне больш было цікава заўсёды, калі кранацца псіхалогіі, гэта... Там ёсць такі падраздзел, так бы мовіць, тэорыя асобы. Ну, теория личности по-расейску. Угу. Гэта типу, як чалавек становіцца чалавекам. Ну... Тут... Гэта, ведаеш, прикольная тэма, таму што типа ёсць нейкія рэчы, якія проста псіхалагічна заложаны ў чалавека, а ёсць тое, што ты, ну, набываеш падчас жыцця. Вось гэта, блін, цікавая штука. Досведам, так. Типу, І гэта як вывучалася. працэс усваення, ну, ведаў. Атрыманне досведу, карацей. Ну і паміма гэтага, ну, уплыў твайго атачэння. Ну, Есть же такое беларускае слово, потому что я оточення, точно знаю, що таке слово є, але в українською. А беларускае атачэнне, хутчэй за ўсё. так, ты правы, слово ёсць такое. Вось, але тут лепш казаць не толькі атачэнне, але асяроддзе. Бок там, дзе ты жывеш, Вот. такія аб'ектыўныя умовы, на якія ты не можаш уплываць, але яны існуюць, слухай. Собака, а як тут... Чакай, дык тут Давай. на ровары только можна праехаць. Давай. Даю. Все проезжают, ты проедешь. Вин-дизель змог, и ты зможешь. Не, він дизель у апошні час ти там хіба що у космос лятав, ці ні? Ой, бля. Уже, ну...
просто ведаеш, ось калі Брус наш Вілліс пачаў здымацца ва всякай херне, да? Ну гэта разумела, тому што чел просто ну зарабляе грошы, каб было засталося штосьці сям'і, якая потым аб ім там пільнуе, там усё гэта тудым-сюдым, гэта зразумела, ты гэта выбачаеш, а калі ўжо ну там пайшла гэта бессэнсоўная і бесканечная філасофія а-ля цытаты Джейсона Стэтхэма там з машынамі, гэта ўжо ну пардон, шляпа, ось. Там што у нас засталося? Толькі анекдоты пра паруччыка Ржэўскага і астатнія пацанскія цытаты там. А я доехал. Усё, остался другі пік. Там няма лепш улагалішча, чым ачко таварыша, ну як бы. Фу-фу-фу. Уже... А ну... не ўлагалішча, похва. Гэта я ведаю, гэта я з універсітэту вывучыў. Это пахва і піхва. Плохо, калі похва, піхва. Да-да-да-да-да. Так, что там у нас по цар горы? А, ну так нормас. Ты спустишься, там потом проедешь туда-сюда. А тут скинуться Ось... нема де? Ну ты можешь скинуться, але там амінь. Там тільки вараж. Гляди, ты ось зараз спустишься, будет такий резкий серпантинчик, і там можна зрезати. Короче, треба буде спускатися. Давай, без усіляких гэтых. Ну, можеш спуститься там в любым випадку. Та ні, все магчыма, все реально. Ось ты зараз закончыш гэта, і што я магу сказаць, што мы, у прынцыпе, на гэтай мапе зрабілі ўсё. Гэта апошняе? Ну, не то, што гэта апошняе, нам трэба на іншых мапах ужо пераязджаць на іх і на іх рабіць. Ну, на тых трох, Есть, на тых двух. Так, так, на тых двух. Таму што тут мы ўжо ўсё. Нашы паўнамоцтвы ўсё. Як скажеш. І готово, я спусціўся. Треба зараз знайсці, дзе там заязджаць на іншую. Найлепшы. Так. А тут, ага, бачу дорогу. Гэта трэба адсюль сюды, потым ось тут, потым сюды, потым ось сюды. Паехалі. А до рэчы, які ў табе левел? Быў 8, калі не памыляюся, больш не падымаўся яшчэ. Як паглядзець? F4. Без альт. 9 ўзровень. Ну все, растяж. Это як у танках заўсёды там типу пытаецца ў чаце камандным. Типу, як палепшыць налады графікі. Альт F4 прожми. Ну, амаль што заўсёды. Ёсць камбінацыя клавіш, усе спартсмены кібер так робяць. У бой заходишь, Alt F4 и все. Да, пачни з гэтага. Хой, ну что у нас? О. И склад на ферму. Ебать. Яка у нас? Ой, сярэдняя броўна толькі, да? Ух. Да, все. Что там бачыш? Все, у нас есть справа. На гэтай мапе? Конечно, цитуючи вядомага польскага палітыка і дзеяча, як його там, Яблункоўскі, чи як? Яшчэ есть нас, курва.
Зараз ми, карацей, зараз ми з тобою намутим муток. Я кефтеме. Зараз я знайду нам траки. От голови до сраки. Вось, USA. Где? О. Слухай, а што гэтая лічба азначае, што яны там адкалваюцца, калі ты упісваешся? Типу ад двигуна ці ад подвески? А колькі гэтага ён вытрымаў урону? Таму што гэтыя 3, 4, 2, 1 ні аб чым не кажуць. А так там, ну, 200 одинок. 10 ўзровень, ёп, налево, ага. Колькі адзінак? Там, ну, паглядзі на... Прожми V і прожми X, і ты будзеш бачыць, колькі у тебе там адзінак для... Я зразумеў, типу там 50, а 50, тут 100, 190. Ну. У рухавіку. Халера выберы. Чекай, тут яшчэ подвеска. Ты можешь і парамантавацца. Калі ў мяне ёсць нейкі набор, так? Ну, на тым у табе ёсць нейкі набор, я прям вось 100% гарантыя, што ён у табе ёсць. Ёсць, я бачу, там ёсць. Доступны РПР. О, сонечка, зараз мы поедем. Так, я таксама ў гараж, калі што. А я не магу. Да. А, на гэтым не? Ну добра, поехали. Зараз, сонечка, зараз мы поедем. Да, ёсць. Зараз мы с тобой поедем. Зараз все будзе. О, гэта мы купим. Так, передний бампер. О, грузовой, все. Каратей. Что ты уже там створил такое? Зараз буде движ. Шукаем Dairy Special. Задание? Не, машину шукай, Dairy Special. Перекинуться у яе? Ага. Так, Dairy Longhorn бачу, Dairy Special бачу. Dairy Special. Угу. Ой, блядь. Хіба что мы Поехали. поедем за барвениями некими. Да, отчиняй контракты. Steel River и Logs for the Locals, что-то такое. Там длинный... Угу. Нам Locals. на іншу на турбомапу. Не. Not to the workers, but locals. Шукаю там контракт, где locals будут. Timber for the locals. Вось. Ён на гэтай мапе будзе полностью. Готово. Едем на... Да, едем. Чекай, як яна называется, господи, гэта ж не лесасека, гэта... Лесасека. Не, лесасека там, где сякуць толькі. А Ну. то, дзе апрацоўваюць. Дрэваапрацоўка. Лесопилка? Так. Не, мы едем на лесосеку, мы зараз загрузим броуны и подтягнемся. Барвенне нейкае. Ага. Просто едь за мной, зараз все будет. Чекай, Ян штосьці яшчэ напісаў. Пасля гульні з некаторымі паплечнікамі разумееш, што лепш бы яны палепшылі налады на пачатку гульні. Не, ну гэта просто дзіцячае пытанне. По типу, якія там карыстацца наладамі графікі. Это ж просто робіцца ручкамі заўсёды. Тут же нема панацеі, то бок. Трэба ведаць сваё абсталяванне. Таму Alt F4 это лепшая парада ў такім выпадку. Штосьці цягач гэты мне нагадвае вельмі. Да. Я такі бачу, ведаеш дзе? У яго ззаду быў не такое вось абсталяванне на драўніну, а быў дом стаяў. Бачыў такі ці не?
Я разумею, што ты маеш на ўвазе, але гэта Толькі там спереду была не дзве восі, там была одна вось. Гэта цягач. Ну вось у гэтай версіі гэта пажарная машына для аэрапартоў звычайна, ну і для арміі США таксама гэта галоўны цягач важкіх грузаў для арміі США ад кампаніі Oshkosh Defense. Вось у мяне яшчэ адзін таксама цягач арміі США, таксама ад Oshkosh Defense. Толькі ў цябе прям такі ось самы-самы здаровы. Я тебе пасадзіў на самы такі, блин, мощнейшы просто. Мацнейшы. Мощнейшы просто. Машна гэта не пра то. Всё, пофіг, машна ідзе па поўнай. Машна гэта, ну, калі па-расейску машна, гэта кашалёк. Ну, то вот, як гэта па-беларуску сказаць, чакай. Гаманец, во. Гаманец. Машна па-беларуску гэта будзе мужчынскае толькі, адрозненне ад жаночага. Да, ёсць такое. Ну, карацей. Машина у тебе просто мощь, моц. Увасабленне моцы. Да. Корпуса морской пехоты США и логистики американской армии. Я на Аляске возил так само длинное бровение на гэтых дериках, ашкошах здоровых. Слухай, нам до холеры возить 3 месяцы, так? Или мы все одразу повезем? Не, мы 2 завезем, потом яшчэ за одним сгоняем, потом я зменю абсталяванне, мы поставим, что якіх там карцей. Потом на сярэдняе бравенне патрэбна будзе паставіць абсталяванне, зменім машины. Ну, гэта вельмі такі доўгі контракт. Мы яго, мабыць, вось за гэты эпізод і не скончым. Чаму? У нас жа яшчэ гадзіна ёсць, чаму не? Ну, можа і скончым, але я, ну, шчыра кажу, што, ну, тыпу, ёсць шансы, што не. Разумела. Ну, длинное бравенне мы завезем, а вось з сярэднімі ёсць пытанні. Неяк ты хуценька скрыўся з майго далягляду. Даў ушоў. Ну, я спадзяюся, я туды еду хоць. Не-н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 е, не туды. Так. Ты все равно доедешь, можешь ехать. Не критично, можешь не разворачиваться. Потом налево, бо я просто глядел на этот индикатор на мапе. Нет, ты в конце просто все равно проедешь туды. Едь прямо. Нічого, не все з першого разу. Не все з першої спроби. Нормально, только 70 литров стратил палива. Ага, 3 километра проехавши. Нормально. Армейская логистика. Ну. Доведи Грета Тунберг до инфаркта. Тут камелё, я чомусь лічу, что я тут проеду, а тут не холера. Ну ты гэта... Будь уважливым, осторожным. Да уже заважу, что тут камли одни. Ну и можешь свет подрубить.
Зараз доеду, подивлю. Так, зону погрузки мне треба, так само, як і тобі, так? Длинное обервение грузишь и погнал. Давай. Не хапай радиусу. Так, long logs. Окей. Exactly. Єсть воно. Так, треба зараз подрубити світло. О, Доброї раниці. дякую. Подъезжаешь до узгорка, подрубаешь пониженную +1, блокируешь дифференциалы и погнал. На автомате можешь и не заехать. Угу. Я тобі, ну, без жартів кажу, що ось роби так. Ну все, тут судовно просто едешь. Так, куди ми їдемо? Наліво чи направо отсюда? Направо выезжаешь и погнал. Под гору, короче. Да. Так и есть. О, все, я тебе заважу. Да? Заїхав, слухай, на автоматі. Ну, все ж таки лепш было бы переключиться, но все равно. Заехал и заехал. Это головное. Ух, мыкляется там бервение у тебя сзаду. Да. Тут этот, як это, пункт призначення. Пункт призначення, о. Угу. Флешбеки можна зловити. Пачека, покуль ты приедешь на всякий Да, выпадок. я все. Да. Гэта коррект. Мув. Щиро кажучи. Ну я не ведаю, ти, мабуть, один ці два узроўні атрымаеш з гэтай... Из этой задачи. Ну... Так Там только за что да ж- халь... Только Там что де ж да отримав холєри. 10. Пофіг, да, там же дають до холєри, мабуть, 1000 з чимсь ці 2000 експи. Угу. Бачиш, куди зворачую? Так, бач. Все. Нормально, и полову бака не стратили. Но у меня пока Ну, что 100 литров ушло.
Ну а сколько у тебя бак? Я просто запам'ятовав. 380. 380? Угу. Ну, у меня 400. Невеликая розница. Ну так. Ну, некая бочка стоит, можно было по 200. Да, так можно заправиться з її. А, она вот заправится. Ну. Мы її не будем витягувати, тому що вона дає нам судовний бонус на заправку тут. У її 2000 літрів. Можно користатися. Ну. Просто на ровном месте дамаг отримав. База, база, база. Что тут скажешь? Невеличкая команда распрацовщиков, інді-проект, все справи. Нишевая гульня. Амаль безкоштовная. Ну-ну-ну. Free-to-play, free-to-play. Free-to-play. Зараз такі розпрацовщики. Що? Що там з цим робить? Что? Что? Де? Хто дозволив? Йо-хо-хо. Грипак Хатаба. Что с погодой отбылось? Блять, да, дождь. А що у тебе з надвор'ям? Мені покуль дождю нема. Мне прям готується. Мне просто потім їхати, там треба буде передачку передати. А, это у реалі у тебе. Да, да, да. Зрозуміло, зрозуміло. Я ж не могу головой крутить. Не мог ранее поглядеть, а зараз это просто усей тушкой повернулся, такой опа-на. А дощ Апдейтик пішов, подъехал. У нас, конечно, так Ні. само обіцяли нарешті. Вчора було, бляха, курва, ти порозумієш, що гэта надвор'е змені здзекуюцца. Я ось зараз паскаржуся, а тым, што надвор'е кончанае, якое тут публікуе, што iOS, што Android, яно за апошнія 4 дні ні разу не трапіла у той дыяпазон, які яны азначылі. База. Таму што База. гэтыя сукі напісалі, што будзе вось на гэтыя 4 дні 25, там працяг 29 хіба што было максімальна. Сука, у той дзень, калі Лупіла было плюс 29, было 32. Дзе было 25, там было 29. Карацей, ніжэй за 29 за гэтыя 4 дні нічога не было. Такая спёка, бляха, такая духаціна просто. Учора просто хацелася задушыцца, хаця абяцалі 27. Ну да. І сёння паабяцалі 22, дождь 70% дню, каб у дажджы было. І ні халера, бля, ні кроплі не падае. Дзякуй Богу, што не 30 ужо на двары, а так вось каля 25 адчуваецца. Ну вот едет за мной моя Сонейка. Чырвоная. Ну. Ну ты погляди, у тебя там нават налепки на кузове просто топ. Ну да, Warhammer 40K, я там размалявал просто як боженька черепашку. Waste. Ведаеш, чаго тут бракуе? Гэта нармалёвага саундтрэку, каб забілі распрацоўшчыкі. Не ўжо так цяжка. Ну ён там ёсць, но такое себе. Так зусім мала. Тут реально не хапае нейкай там радыёстанцыі, як каб было якого ЕТСу. Радыё Свабода. Радыё Свабода, ось, добрая гэта.
Рацыя. Парада. Радыёрацыя, ось там. То так само Погнали. можна. Туди ж? Ці куди ми їдемо тут? Ну, мы зараз кругаля дадзім невялічкага, таму што па асфальту гэта хутчэй будзе. Ян піша, у яго наадварот ніякай спёкі. Я ў GTA Давай. Vice City. Дарэчы, супер гульня, бляха-муха. А ты гуляў? В РВ ў Ну, Vice City? калісьці, да, но я не праходзіў ні адну GTA-шку поўнасцю, поэтому... А гэта адзіная GTA-шка, якую я не то што праходзіў, але яшчэ і браў гэтыя дасягненні, якія там за усякія коінсы, усялякія там, ведаеш, там было ж пара месцаў, дзе трэба было пабіць рэкорд скоку. Там спрабаваў то на Феррары, то на гэтым на байке, я памятаю, лётаў над гэтым горадам. Ну, крацей. А я памятаю, що був такий Стьоп з гэтым танком. Там же ён зусім таки выглядае там, як пашвара нейкая піксельная. Танк. Так. І типу, ти поворачуєш свою пушку, гармату назад, ось, і починаєш стрелять з ёю, і вона тобі дає поскорення. І там, типу, 150-200 км на годину. Капітану Рунгелі Так. перемагає у регаті просто. Так і ёсць. Столькі ўспамінаў пра гэта. Vice City і GTA 2 лепшая. У GTA 2 я не гуляў, калі што. І трэцюю не запускаў. Я вось чамусьці пачаў з Vice City, потым быў San Andreas. Таксама добра. Мне падабалася. Святы Андруша. Ну. Сан Андреас такі быў вельмі прыемны з-за гэтага, што там было шмат адсылак да гэтых культуры нігераў у Амерыцы. Афраамерыканцаў. Ну, яны самі сабе, так называлі там паўсюль. Там не было ніводнага слова сказано афраамерыканец, там усё было нігер, і ўсё. Іншага не было. Гэта не я, гэта Сан Андреас. А гэта была цытатка, калі што. Так, гэта была цытата, прамая цытата. Хто тут у нас дзед, кажа Ян, сапраўды. Слухай, мне падаецца, Vice City нават на мабілках з'яўляўся, я ўжо маўчу пра другую ці трэцюю часціну. Яны ж, па-моему, таксама ёсць на мабільных тэлефонах. Камон, Doom на пейджере запусцілі, так што... Сэнсі, як на пейджере можна было запусціць нешта? Да хер его знаю, там ж, ну, паміж гэтымі японцамі як пачалось гэта компетишн. Глядзім. Гляжу. Поворачивай сюды, Налево. ты едешь далей на заправку, заправляешься, едешь далей, грузишь себе длинное бровень и везешь на лесопилку. А я поеду, приготую трак до этих самых, для средних бровен, для среднего бровения. Ага. Приготую нам транспорт. Просто как мы не простаивал процесс. І ён піша, што другая частка гэта не 3D, так, я памятаю. Гэта ж просто ты зверху глядзіш на тое, што там адбываецца. С Konami, Bandai Namco, или як яно там. Ну, она вот еще только на консолях была. Так, калі ты ўжо не спераду, то мне трэба неяк... Так, паліўная станцыя По тут. шаши, по шаши. По шаши, да по шаши, и все. Добра, добра. У мяне ў дзяцінстве быў зусім дрэнны PC, таму адзіная гульня, у якой я мог гуляць, гэта былі героі трэці. О, я і зараз гуляю ў героях трэціх. Калі што. Heroes of Might. And Magic. Home. Да. Трэці. Найлепшая часціна. Я гуляў пятую апошнюю номерную, не зайшла ўвогуле. Занадта зацягнутая, да і баі такія былі там не вельмі прыемныя. А трэця просто баланс 100 со 100. Нават CS 1.6 з 800 на 600 былі лаги. Разумею. Наше спачуцця. Ну что, 800 на 600 гэта да.
Мой первый комп был, калі што, з звычайным LT-маніторам 800x600. Я на гэтым кампе гуляў у Colin McRae 2004. Такая гульня была. Праходзіў яе. Супер просто было. Паспрабуй Sons of Conquest. Songs of Conquest. Не, не чуў такую гульню, калі што. Не траплялася. А ведаешь? Што? Мне что-то подобное было. Нешта не атрымліваецца, каб новае гэта сярэдняе бярвенне чапляць. Не-не-не-не-не, почекай. Таксама піксельны стыль мне спадабалася вельмі. А, у меня American Conquest Fight Back. Когда ты пра што там разважаеш? Стратегія. Ну, ён сказаў Song of Conquest, я подумаў, што гэта стратежка піксельная. А, У меня просто American Conquest ёсць. Я думаў, што гэта мог быць штосьці адтуль. піксельная стратежка гэта першы StarCraft. Да, і, бля, Zero Crash. Зеріграш быў проста непераможны. Я памятаю, як сябра мой пайшоў у мясцовы наш гарадзенскі клуб, і ён там быў, падаў у заяўку на ўдзел у спаборніцтве. StarCraft? Па StarCraftу. Ну, ён вельмі захапляўся гэтай гульнёй, прама за вушы не адцягнеш. Вось. І як ён сутыкнуўся з першым вось гэтым Зеркрашам, пляваўся, ядрыць калаціць. Гэта проста было штосьці з чымсьці. Ну, гэта да. Як яны могуць на 40-й секундзе, хіба так, даслаць да мяне 6 сабакаў? Гэта немагчыма. Так, я ўвогуле туды еду ці не? Ну, куди ісці туди? Ну, хіба што Так. так. Не, мне падаецца, не туды лепей было па гэтай, бляха. 2700. Так, все. Так, і треба тебе цікаву машинку дати. Вот, точно. Вот что мы тебе дадим. Мы тебе дадим навык мощнейший. Што там за мацнейшы ўжо? Ну, просто огонь буде машинка. А ты, Ян, гуляеш, можа, зараз у герояў трэціх? Зараз жа ёсць даволі шмат гэтых аддонаў, пота і гэтак далей. Там жа новы замак нават выдумалі не так даўно. Напрыканцы мінулага года хіба што выпусцілі абнову. Фабрика так называецца, хіба што ён. Офигеть, яшчэ гэта жыве. Так, а ты што, не чуў пра гэта ці што? Не, я чуў, но мне заўсёды просто прыемна здзіўляе гэты факт. Там, карацей, калі ўзяць увогуле дэфолтную версію герояў трэціх, там жа з'явілася афіцыйна 3 дапаўненні. Дыханне смерці, аднаўленне рафіі, ну і там трэцяе ўжо не памятаю што. І пасля гэтага ўжо самі людзі, карацей, дадалі 3 замкі. То бок 3 новыя лакацыі, 3 новыя замкі. Апошні гэта быў фабрика, перад гэтым былі піраты, а перад піратамі было балота, хіба што так. Там гэтыя пашварусы змеі і гэтак далей. Замак без драконаў. Ну і супер. А ўвогуле ёсць людзі, якія пішуць кастомныя гэтыя мапы, сюжэткі. Гэта проста выглядае неверагодна.
А ты калі-небудзь чытаў апавяданні па гэтаму сусвету? Не? Не сустракаў? На жаль, не. О, Ян піша, што Охоту гуляе. Добра, круто. Што? Ну, што Ян піша, што ён яшчэ гуляе ў герояў трэціх Охоту. Охота гэта Hearts of the Swarm. Не, чакай, Heart of the Abyss. Heart of the Swarm это ж з гэтага Старкрафту. Не, мне больше там Total War подобаются. Я по Total War еще могу. Особливо под Талваром я могу цудовно штурмовать города. Тое відэа, што ты выклаў? Да, там с морской артиллерией, там все справы, там фаерфайт отбывается просто. Ну як там у тебе справа з гэтым сярэднім бярвеннем? Я все приготовил машины зараз. О, от души ёбнуло. Я аж чую. Што у тебе там, Всё, Маланка? у меня уже гром, Маланка, все справы. Так, чекай, дзе мы Зараз тут едзем? пойде. Чекай, а як мы ехалі? Як мы ехали? Не, наступны, не гэты з'езд. Ты... Наступны. Зараз по шоше, а потім на з'езд. Праз масток, а потым сюды. Ага, так. Праз мосток, и там налево, и все, и приехал. Та ёб твою налево, бляха. Ну добре. Мне, калі што, ўжо другі дзень запар, YouTube піша адзін глядач заўсёды на стрыме. Гэта вельмі забаўна. Это я. Самае дзіўнае, я ж казаў Сам ужо... один, там 40 человек комментуется, а глядач один, да? Так. Вось, напрыклад, учора сядзелі колькі? 4 чалавекі. Вось, і да звезды яму, да зорачцы. Усё, гэта, тыпу, адзін глядач, і ўсё. Я потым нават глядзеў статыстыку пасля стрыму, і самае дзіўнае, што ён табе малюе там вось гэты вось на працягу ўсяго стрыму, колькі было глядачоў, і ён там піша, тыпу, 0, 0, 1, 0, 1, тыпу, вось такого кшталту. А глядзіш па статыстыцы, калі вось я закончыў стрым, я адразу адкрыў гэтую статыстыку, то, тыпу, ён напісаў 27 праглядаў. Я такі, бля, што? Кратей, ты, гляджу, так само любишь погипнотизовать на статистику. О, ты што, вельмі. Ты бачыў Бо гэты я- відос з гэтым заснавальнікам Binance? Binance? Не Там- бачу. Там такі, типу, жартливий відос,
І ён такий, я бажаю роз'єбувати гэтых улдаманаў, якія суткамі гіпнотизують графіки на моей біржі. Ага. Пытаються там пригадати, куди пойде курс, вверх чи вниз, а саме тупое вони просто беруть і питаються своїх підписчиків, типу, куди інвестувати. Такой, вони питаються знайти некий сенс у наших графіках, які нам малює гэтий фрилансер із Албанії за $3. Я як чоловік, який працює в криптовалюті, я просто сміявся, бляха, до потери, просто до сльоз. З гэтих откровенню, просто, бля, 10 з 10. Розумію. А я чого зачепився? Мені так само пише так, Ян пише. А, ну так, ну то гэта агульныя нейкія збоі такі на Ютубе. Крацей, чаму на статыстыку стаў? Таму што я не чакаў, што столькі падписчикаў будзе. Ну, адразу, сапраўды, то бок гэта мяне вельмі здзівіла. Не, все ідзе як запланавана. Мы робім стрімы, там рэкламуем, пішем, там пыські, падпыски, гэта ўсё. І оно ўсё, ну, гэта ж кумулятыўны эфект. Хтосьці з твоих переходзіць да мяне, хтосьці з моих переходзіць да цябе. То есть там пока ўсё ідзе як трэба. Беларус Медіа Груп ўжо ўсё зараджаецца. Пачынаецца. Мы яшчэ Тутбай па ўсім паказчыкам-то паб'ем. Ой, бля, Тутбай, слухай, гэта балюча мазоля. Што? Не, гэта ведаеш, гэты жарт, типа, такія два лысых мужика там сидяць і такія вспоминаюць там былыя часы, такія мы яшчэ-то кудрамі-то патрасем валасы назад. Так, мы пакуль тут катаемся ўжо зноўку вечар. Дарэчы, ты пакуль даедзеш, я загружу сярэдняе бравенне, ўсё будзе добра. А ты іх загружаеш там жа ж? Там. Я ўжо 2 машыны туды цягну. Так што это всё. Ну я тебе, як заўжды, падгатаваў самую просто там. Ауф. Ну. Ты ведаешь, як беруць якого-нибудь гэтага шпыца і такія, як воўкі делать, і такой, ауф. Памятаю, так, відос гэты. Маршал Умка і гэтак далей. Ну ведаеш гэты жарт пра маршала Умку? Ну гэты шпіц Лукоўскі. Ну, што гэта пра яго, то я ведаю. Маршал Умка. Это просто сцёб на то, кім ён з'яўляецца. А ўвогуле, слухай, вось разумееш жа, што ў ягоным штабе, вось гэтым, які фармуюць ягоны імідж, ёсць чалавек, якому ў галаву гэта прыляцела, каб наблізіцца да народу, каб народ цябе лічыў больш чалавечым. Да, трэба купіць самую дарагога цуцаня, за 3 штукі евро. Хто гэты чалавек? Можна яго імя хаця б дазнацца, ну? Ну, каб разумець увогуле, што гэта за пачвара, хто яго выгадаваў. Не, ты што, мы у будучай Беларусі дадзім яму медаль, потому што так запаралеліць Луку і Адольфа, аўстрыйскага маляўнічага, гэта, ну, там чалавек знайсці падыход. Так, ён дасылае нам сігнал. Гэта не просто так. Ой, бля, я вельмі спадзяюся на гэта, але ж просто гэта ж можа быць нейкая фаварытка. Так, куды гэта дзяваць? Весці назад у гараж? Нават, глядзі, ты можаш вывезці ў горад, таму што там каля гораду ёсць магазин прычэпаў, я потым закінуў прычэп, мы калі скончым стрым, я па-быстраму зацяну. А ты, ну, вывези просто ў горад, давязі машыну. Добра, цягнусь туды. Вось, я зараз просто прыеду на станцыю пагрузкі, і там уже
Пакуль ты, пакуль я, і все, сядеш і поедем удвух. Так, я зараз толькі адраблю раніцу. Угу. Ну, все. Ой, гоноровая медаль, как это, почетный шпиц, ось так назовем. Да, да, Нават да. перекладать не будем, просто почетный. Почетный шпик. Как урачи і учителя. Так, врачи и учителя. Я на усе в одной там торбе. Да. Оптовый закуп. Так, чекай. Сюди ці. Не, все правильно, сюди. Мне самое, что дратуе, гэта то, что моя проблема з гэтай мышцай, і она, ну, 10 на дня 3-4, блин. Что Ну, у минимум тебя еще на 2. подручно? Ну, блин, да. Подыхаем. Типа того. А у тебя же это есть, тачпад. В сенсі. Ну на тачпаде не гулял ніколи? Не, причем тачпад? Я мышцу маю у увазі шея, блин. А, цагліца. Все, зразумеў. А я чамусь полішу, што гэта мышца ад мышкі. Блин, я был вымушаны, каб меньше было клікаў чутно на гуказапісы. Я пайшоў, купіў сабе вось гэты Silent Mouse Угу. от Logitech. І? Ну, блядь, ты чуешь что-небудь? Не чую, але Вот гэта ж і можна ось у і- наладах змяніць. Ты ж карыстаешся Ось. нейкай прыладай, каб гук фільтраваць, ці не? Я тобі так скажу, чим менш шумоў, якія ось механічныя ось робяцца, тым лепш атрымліваецца гук у постабработцы. Безумоўна. Якасць гука падвышаецца значна. Ось з гэтай нагоды я, ну, і так і раблю. Ну так, я у Adobe Audition там шик-шик-шик. Там просто акрамя тых момантаў, калі я кажу, просто 0 шумоў. Ось там я ўсе гэтыя плагіны, налады, там все так пароблена, падроблена, зроблена, щоб было ух. Добра, я калі што ў горадзе перамяшчацца О, ў добра. твоёй гэтай цягач, ці не? А шукай Western Star 49X. Знайшоў, сеў. Все, поехали. Ты яго нават ужо закінуў. Ну. Так у нас тут засталося 22 хвилины. Ну, калі жорстка так ужо адсочваць ліміт, то так. А як ты Да не, разумееш, мы все поспеем. плюс-мінус Що буде- паўгадзіны. Все будет огонь. Давай. Все, нам зараз на ферму. То есть просто по шиши, прямо. Ну, весь тым час. самым шляхам, так? Так. У Ну тебя я што, тобі кажу, передние колы отрываются от земли, ці не, ці мне падаецца? тебе не подается. Это ведаешь, это фича машины этого, блядь, дизеля. То есть там у форсажа, коли он прожимает, она там, там срака до пола, там огонь до небес, там еще спереди подкидывает. Такое на самой справе у реальном житті можна вибрати тільки одно. Ці яна буде ось так лоурайдерськи подкидуватися, ці газувати отак, щоб аж срака у пол. Ага. Но у Віндизеля, короче, це Все саме. одразу. Да, все одразу, магічний звір. Тому ось так. Ну, а что ты хочешь? Яны на самолетах летали, вертолеты разбивали, Подлодку потопили. подлодку топили, сейф нейкі по улицах Нью-Йорку тягали.
Ні, Що там він не там? Нью-Йорк був, там. Ну там який. Великий город, мегаполис. Ні, там щось ці було в Мексиці чи де. Вот. Ну, Да, тягали ж, кстати, летали, у космос да, летали. там То где они еще не безумство. были? И они Ты уже были... ведаешь, приземляется там першая чалавечая миссия на Марс, яны выходит з гэтага там марсахода, такой херак, просто Ну. такой пыл столбом, и такой Вин Дизель, хули вы тут забыли? Мне Я падаецца, 15-й форсаж здымаю. мне падаецца, яны так хутка да гэтага сцэнарыю і дайдуць, што там Мэтт Дэйман, напрыклад, бульбу вырошчваў на Марсе, а Ага. яны будуць саляру гнаць. Да, да. 20-й эпизод будет коллаба со Star Wars просто. Таксама магчыма. Я вось, ну, шчыра кажучы, до сих пор не разумею, чаму вось ну, вы уже сосрали звездные зорные войны, уже все, як бы, ну, аминь. Да, Хороните увогуле. просто красиво, приглашайте туда Вин Дизеля, хай он там будет казаць штосьці, напрыклад, там Галоўная Не важи- сям'я. Да. Люк, галоўная сям'я, там неважліва, як ты стаіш каля X-Wing, галоўна, як ты лётаеш на ім. Вось, ну, А ты туды паехаў ці не? туды, Туды? Давай. Все таки працуе. Все пад кантролем, добра. Да. Галоўная сям'я. Не, сапраўды, яны ў гэтых Star Wars'ах парушылі значную колькасць гэтых правілаў, якія самі ўзводзілі. Там всю хуйню напрыгнули. Не, Ну, не, уже кавалерийская атака по звездолету, это, конечно, бля, это был разъеб. мне вельмі спадабалася, я калісьці вельмі даўно паглядзеў відэа пра паходжанне моцы у гэтых у рыцараў джедаяў. Вось там такое падсумаванне было, што вось у гэтай часціне гэтак жа, у гэтай Ready часціне Power. гэтак. То бок незразумела Ready ўвогуле. Power. Да, там у першых частин, ну, там, якія былі ось 2000-х гадоў, там же ж і яны придумали якісь хламідіаны. Ну, Блять. Добре, що хоч з хламідіями не пераблыталі, бляха. Додумались, що ж. няхай будзе. Не, ну гэта яшчэ хоць неяк можна там, ведаеш, абгрунтаваць, таму што, ну, гэта медыяны і так гэта далей. Можа быць нейкі арганізмы, а можа быць там, не ведаю, як нейтрына на сонцы. Ну, типу того. Вось, а тут потым з'явілася што у іх там нешта. Я ўжо не памятаю яшчэ. Там нешта было у мультсерыялу Войны клонаў нават. Ось Там нейкая Войны планета клонаў, была. які ў 12-м годзе выходзіў, вось гэта просто было лепшае, вось што здаралася з гэтай усяленнай, усесветам. Там, ну. Ты маеш на Просто- ўвазе фільм, так? Войны клонаў? Не, я маю на увазе это мультисерыял. Мультсерыял? Ну, такі нармалёвы, чапляльны, сапраўды. Там, блин, там прям махачи, звездолеты, флотилии, просто пипец. Сколько мне туди було? 14? 10 з 10, яшчэ. Захапіла карацей. Ну, Грибы давай. грибы. Грибы, бля! І грибу, бля! Так, што, вяртаемся ўзад? Да, едем. О, там гром гримить, земля трясется. Все як потрібно. Так, нам яшчэ 2 разы пад'ехаць, правда? Нам яшчэ, да, 2 рэйса. Только. Ну, Ляўчук, як я чакаю, не Ляўчук же гэта, Ляўчук? Да, Левченко. Маргарита Ляўчук. У меня з ёй фотка ёсць. Левченко, о, добра. Левченко гэта баскетболіст. Баскетбалістка. Ну, я блытаю вось гэта у чамусьці. На наяўнасць так вось у твар ніколі не пераблытаю, а вось фаміліі іх вельмі падобныя. Да, ёсць такое. Так, галоўнае, зараз не забываем заехаць і заправіцца. Маршрут, роуд, все. Чакай, што ты там?
быкуешь на гэтую палёвную станцию уже. Кефтами. Кефтами. Блін, почекай, я зараз сяду, поремонтуюсь. А, тут тільки паливо, все, я понял, амінь. Ремонту не Что, буде. доволі шмат стратил? Нет, скольки? 20 поинтов на подвесце. Ну, Я до шляпы, шел, поехали. я шел в запасе 90%. 200. 200 у меня еще. 95%. Як тобі Western Star? Ну супер, вельмі упевнені такі. Ніяких А, увогуле блядь. сумнівів. Когда ти 10 там льотаєш євро на за сраці. DLC. Заради одного тягача 10 євро. Не, там 3. 3 тягача за 10 євро. Ну. Ти що, Но шаленый? я лечу, что у тебя оно будет. Там просто, ну блин, ты думаешь, я их по одной куплял? Я купил, блин, А там бандалом? Season Pass, и, да, А. бандлом, и все, и поехали. У Зрозуміло. крайнім випадку там дочекався там, що у нас там, Новий год, раствор, розпродаж і придбав. Зрозуміло. Я не зараз не роблять таких ось поїздатих от DLC-шек. Мастодон гэта, конечно, абзац, но не. Ось Western Старовське DLC, это, конечно, было лепше. Тут бывалося з гульнёй. Треба визнати. Гэты просты факт. Не, нормально, я гляжу на стрим, виглядаємо цудовно. Слухай, я вчора у хаті сидів, ну вже скончив, там думав кластися спасти, там малого помити і так далі, і все, і тут жонка поднабрала. Ось порозмовляти, типу, включай камеру. Я її включив. Крате, у меня на камере есть, ну, типа подсветки, нечто такое. Розумієш, тобто, коли яна працює, то каб я веду, що яна працює. Ось, і вона синього кольору. І ось я сижу такий у окулярах, свічений синім. І жонка така, слухай, ти не кепсько виглядаєш. Я говорю, що можна з таким тваром стримити? Ой, пробач. Хіра ти, бля. Пробач. Погнал нахер. Я ж не моцно, я ж не хочу. Ну бачиш, гульня в'їбала норм. Все, тягни назад, їдь. Тягну. О, все, норм. Блять. Пробач. Ось, як Дав дурню моцну машину. під сраку. Ну, Просто, блядь. Аж ну бот мить треба. Ну, не кажи. Гэта, ну і краце, яна каже, типу, добре виглядаєш. Ось, і я їй кажу, що треба, можна, типу, починати стримити вже з камери, і вона така, ну, а там, краце, то бок, гляди, ну, я не, калі што, на сонце не загораю, я боюся гэтай раку скуры, бо у майго сябра такая хуйня здарылася, ось, і было кепска, краце, а мы з ім аднолькавыя. У нас гэта по генетике передаецца больше. Ну, сонце то ўплывае во всякім разе. Краце, я не загораю. Я не загораю, каб не правакаваць гэта яшчэ лішні раз? Да. Вось, і крацей, то бок я белы, гэта сіні колер, ён тупо мяне асвятляе, нібы я мумія нейкая такая ў акулярах. Крацей. Ой, гэта не тое, чакай. Як гэта пазбавіцца? Не, просто переключись на Medium, о. Все. Exactly. Medium rare.
Вось. Да-да-да. І у акулярах адбіваецца камера вось з гэтымі сінімі лямпачкамі, яшчэ і вочы свецяцца, разумееш? Я такі, блядь, пиздец, кошмар. Вось. Кажу, у такім выпадку трэба апранаць гэту майку алкагалічку, каб белая Вось была. так. Ведаеш, вось так і гэтыт Nobody Wants to Die можна стрыміць, такі вось весь падсвечаны з сабе. Ага. Каб усе баяліся. Ну, карацей. Так, ты, я гляжу, вельмі гэта самы спрытны, поэтому поедешь у город Уперад? на городский склад, да, уперед. Так, Едь а на ў горад... городский склад. А ў горад Так чакай, же, дзе як- гэта? Так же, як мы ехали на гэтую самую, на лесопилку, только ты доедешь до лесопилки и И поедешь на город По правому боку, одразу от добре. яе. Мгм. Добре, Потому что добре, мне, добре. блин, надо будет подвесці машину, поремонтоваться, мне хтось полову трансмиссии. Ой, блядь, гэты рух на гэтай дарозе, сука, Аб- такія абну- підараси по ёй абнуліў. ёздзяць. Ну, не кажи, да. Толькі глядзі ва ўсе вочы, на ўсе бакі. Все, давай. Проезжай уперед, ты там далей справишься. Калі што, прыедзеш выцягваць. Да, там. Блин, в сенсе, пониженная передача, там плюс-минус и поехал, блокировочка дифференциала и пошел. Ну, не перакульвайся, потому что трэба будзе весці машину с краном на гэтае бравенне. Это, ну, ты там Так просто не заебемся. перакінуць, так? Ну, Зразумела, добре, буду акуратней. Як тебе там ездится? Все на задних колах? не, да? Exactly. Ой, блядь, что это затягнуло так дождем и все. Ну да. Зато динамічна зміна погоди, надвор'я. Бачиш? Но. Люди розпрацювали, зробили. А, блядь, да ты что? А я кому казав, блядь? Пиздос. А як яно так? Ой, блядь. Не, калі што, бярвені высыпаліся. Я бачу. Ой. Карацей, трэба медленно ехаць. Нікуды не спешацца. А лебёдкі нема. А лебёдкі-то нема. Лебедки нема, все, карацей. Шукай 605 ZX на мапе і едь, витягуй там собі. Зикс 605. Узяв. Да, 605R, все там ён з краном. Да, 4 хвилины, блин. Не поспеваем. Чекай, треба ж шляхнікі пабудаваць. Дзе я там валяюся? Там просто прямо Собака. едь праз гэтыя горы. Там Собака тебе п'яная. прамы праезд ёсць да гэтага, да АЗС-кі. Я не вінаваты, гэта ўсё гульня. Я ехаў Да? правільна.
Да, это все отбывается, все отбывается. Ось так, покинеш мені знову одного. На 5 хвилин дали криху самостойности и все, и блядь. Демократия взломалась, выбрали какого-то хера с Пашкалова. Что? Отбылось. Это вам не construction симулятор, тут Не, нельзя просто не, на не. W нажать, тут бляха Так не працує. думать треба. Гэта называецца досвед. Тобто, коли ти ведеш гэта механіку, Experience. так, як яно Experience. тут працює, то тоді, конечно ж, ти ведаєш. А так, чекай, куди тут? Нет, далей там будет з'їзд. Ну, перед мостом для мене. Ага. Ну, ти головне спочатку постав, ну, на коли, Ну, а потім уже гляді, якое бравення там засталося, як би догрузити його. так у сенсі, воно ж там не валяється, воно зникло. Воно нікуди не зникло. Графічно не адмальовується, коли що. Не стив, що есть. Все 3 бравення там. 3. Три. Все 3. Так, шапляемся. Не, ты ну нормально стань-ка, ты был под 90 градусов до тягача. Что Тогда ты его нормально поставишь. Так Проедь нормально ж. вперед, и поверни Нормально все налево. поставил, все стоит уже. А, ну все 3 бровеня выпали. Ну, подъезжай с правого боку, разворачивай экран и чапляй гэтае бравень, ось он там все 3 лежать, и грузи обратно. А у сенсу грузить? Яны што, Ну, цэлую пачку краном. зробяць? Да. А, то бок гэта зразумеў. Ось зноўку, калі не ведаеш, то для мяне ўжо ўсё страшна. Уже все, да, уже все. Таму што 3 барвіна Ось гэта гэта- не прычэп поўны. Сумны Наполеон і трек Амур Пластик, ось гэта ўсё. Ведаеш, гэты тренд быў з гэтага тыктока. There is nothing we can do. Просто там сумные фотки Наполеона и сумная французская музыка. Так, гэта мы ўзялі. Це, треба ж націснути це було. Це, да. І там далей на пробел адчыніцца гэты кляшня. Трэба ўзяць бравенчыкі і пакласці ў гэты самы транспорт. Чик. Чекай, де тут? Так, RF ліфт. так, Сонейка, я зроблю нормально. О, ти залез уже. RF, ось воно. RF. У меня просто есть разумение, что зараз, ну, ты просто за недохопу досвіду не Ну, докинешь. буду циркаться. Ну ничего, ты покуль поциркайся, я з'їжджу, заберу ще одну. Поїдемо удвох. А їх як туди закидувати? Просто кидать унутрь ці як? От, ну, у центр, каб яны ось прямо більш-менш лежали там унутрі. А надо было брать за середину. Ну, гэта, не дури голови. Нічого, нічого, навчишся. Ось, все, зараз
Цягні. О, пайшло. Ну, прикладно так. Так, чекай, підняти. Давай, наступне грузі. Що ти там? Ну тут ще треба розібратися, як це грузити, маю на увазі про клавіші. Що? Ну так, треба криху, як це кажуть, придрачитися і все буде добре. Холодним повітриком дало просто. Дощ. Де? В окенце. Ну. Так. Ниже, опусти. Чапляй. Зачепилось, ні? Ну, Зачепилось. поднимай. О, Гэта яшчэ горш, чым у фармінг-сімулятары, гэты лох-кантролер. Гэта быў пиздец, конечно, калі ты першы раз выкарыстаў. лох-контроллер, говоришь? Так. Менавіта так. І што далей? Ну, вось трабервіна у цябе ў кузы. Садись. Ну, кран прибери крыху з гэтага. Так. V Restore. Добра. Не, рестор крей. Угу. Ну вось, да. І сядаю в машину. І пак карга. Пак карга. Пак. Ох ты, сучка, ты погляди. Я б, калі што, я б кинул, я б просто перевернул бы свой тягач на коло и поехал бы назад загружаться. Бачиш щось, Бо типу- розниця у досвіді. Ну, бо где три... Блять, только не перекулюсь, я тебя прошу. Самоген. У меня уже холодеет, разумеешь, там под сракой, коли это отбывается. Или он нагинается у некий бок. Одна з тих гульняв. Ведаєш, помер святар. Стоїть він у черзі до раю. Приходить Святий Петр і каже, ти у рай не попадеш. Чому? Я ж там, ну, людям грехи відпускав, боженьки служу. Ну, ведаєш. Люди просто ходили при тебе до тебе у храм, ну просто до отшепного. А вось погляди, гэты самый падатковы інспектор. Пры кожным яго прыходзе людзі ўверавалі ў мяне просто істава і невістава, сама шчыра, як толькі можна. Вось, ён Ось заслужил. Да, заслужил. Да Так тебе ось только гэтай по святах. гульнёй. Ну, да. А ты ж ведаеш у гэтым, у каласах пад сярпом тваім, там ж просто ў першай жа главе ёсць гэтая тэма там ад двух святых, типа. У Міколы там 3 дні ў году, а другога там, святого Касьяна раз на 2 гады святкуюць. Угу. Ось. Потому што людзях не пільнаваў. Даў перавагу прыгожай форме над сутнасцю і ўсё.
Так, адсюль куды мне? Куда? Чакай, Тебе куды? до лесопилки, а от лесопилки в город. У левый бок. Налево, да. Алі ж матляе то ў правы бок, то ў левы бок. Халера, чаму? Ці нахуй. Сука. На что ты наехала, что так перакульваешься? Блядь. Нормас, нормас, Я ще раз похолодела. Адреналинчик, да, там. Ага. Шутеры, нахуй ваши шутеры. Вы пробовали бровейни по Мичиганшине возить? Средняя. Да, бля, не-не-не-не-не-не. Курва. Тихо, что? Все ж добро. Врятаваўся, вось што. Ён ужо нахілився, бачу, што яго цягне дадолу. Разумееш? Сколько ты отдал за гульню злотых? 185. Ой, 185 злотых и такая палітра эмоцый просто. Не, гэта толькі на трэцім стрыме адбылося, калі што. Ну, все ж таки. Так, карацей, па ўзбочыне ездзіць нельга на гэтым гаўне. Ну... Можна толькі па каляіне, Ну, бо інакш матляе. просто бравение, як ты можаш заўважыць, яно змяняе цэнтр важкасці. У сэнсе змяняе, як гэта змяняе? А, ты типа Ну, змяняе яно- ад першапачатковага. Наверх, да. Ну, моцна, Ён так, выше становіцца машина і груз. Таму тут трэба быць вельмі, ну, нічога. Скіл, навычка і гэта ўсё. Карацей, давязеш? А, ну ты не зможаш эвакуявацца, да? Не, Да, толькі добра. ты. толькі я. Карацей, давязеш, скажаш, сядзеш у 605 ZX, а я перакіну гэту машыну да гаражу. Каб ты мог, ну, потому что тебе з гаражу да там, засекі хутчэй будзе. Твою мать, Готово, так. побилася, все. Сядаю в ZX ZX. 605. Да. Сел. Так, чекай, давай. Знову кораніцю зробимо. Ага. Наїм вертатися до гаражу, коротше, так? Не, ZX покинь там, где он стоит. Ничего не надо на вертаться. Я тебе вот повернул просто Western Star до гаражу, так? Все, можешь зараз у його садиться. Не... І? Western Star садись и едь за бровением. Покинь ZX, где стоял. Все, кидаю, не переживаю уже так. Так. Не, ты просто мне шлях перегородил так от души. Но... Где? Не, ось тут його і покинь, все таки должно. А то ти знову будеш їхати, там прижмеш на педальку. Випадково, все випадково. Да, лівіше, чим треба, і все, і буде тут. Так, пригадай, куди мені садитися? Я вже забився. Western Star 49X. Western Star. Ось він. 49X. Так. Так, я ще раз на загрузку, так? Да. Exactly.
Но Western Star супер мощный грузовик. Ну, По лошадках Это- уже не пам'ятаєш, скільки там конів його. ну тебе буде худшее за все Westline стоять. Зараз я тебе скажу, сколько там по лошадкам. Ви. Western Star 49X. Так. 8 тонн. Нема тут нормально. Короче, він просто по гульні проходить повсюд, правда? А нигде не Ну, вязнет. не то, что паусюль, но... Вот, спаси. Блін, ну просто вже багато у яких гульнях присутніше, а от у American Truck Simulator. Ну, для фанов, конечно, гэта прыемна. 605 лошадзёў повинен выдавать. А, тому 605 у назве. Не, 49X. А, 605 вот это, тебе. это Zix. Да, это у 537 МАЗа. — 605 до холеры. З уліком просто двигуна, який стоїть, то ну, повинен десь, ну мінімум 400. Мінімум просто. Ну, зараз докладнім. 2850 TC. Ух, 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 ух. Что такое? Задницу понесла. Тут видиш, що неблага було б вести ось так для фану тупо некий бульдозер, на яким би ти мог їхати і очищати від каменів шлях Да, свой. там есть такой момент. — 220 тысяч ньютонов на сантиметр. Ось той движок, який зараз стоїть на Western Star, ось Мгм. стільки видає. 220 Блін. ньютонов? 220 тисяч ньютонов. Да. Ні холера собі. Ну там, я тебе поставив такий, как ты стопудово ну, справишься с поставленной задачей там. А, маль, що доїхав, нарешті. Так, куди вести? В город тим же Туди ж. маршрутом. Угу. Сподіваюся, там же ж не перекулюся в этот раз. Ну, Зік же ж припаркований вже. Чекай. Да. Зікс готовий.
Ты уже выгрузился там со своими деревениями? Я еду, я еду. На последнюю Да, загрузку, так, на опошную. хутка буду. Ну. Там застанется ось тебе только доехать и все. Я покуль поеду там продам причеп для великого кошака. 16 хвилин. Я просто... Ладно, я напишу, что дождь меня запозднил. То по факту так и есть. Потому что, ну, я у дождь, бляха, не поеду. А тебе уже было идти, куда идти пакунок отбирать? Ну, отдавать. Отдавать. О, Алексей зайшов. На гэты раз заготовка драўніны, практычна дальнабойная тэмака, нешта ў гэтым ёсць. Не, тут уся такая тэхніка. Ты ці цягнеш за сабою каго-небудзь, ці што-небудзь, ці везеш што-небудзь куды-небудзь. Ну, такая вельмі блізка да Евротрак сімулятара. Адзінае толькі без прысутнасці дарог. Усё гэта папарне. Да, дорог няма. Вось у гэтым спецыфіка, то бок лябёдка ёсць, ну і гэтак далей. Можаш адмотаць на паўгадзіны таму паглядзець, як я тут у павароты заходзіў. Ну да. А я, до речі, не бачу коментар. Ад каго? Ад Алексея? Ну, Ну, толькі што з'явіўся. все. Не, у меня просто ютубчик, Падвіс. ну, сказал, идите нахуй. Вось, для цябе, Алексей, тут не зненацку стаіць вось гэты кран, калі што. Не проста так. Ён чакае, пакуль я прыеду гэты кавалак дарогі. Да, блядь, не хіліся так. Сыкотно. Не тое слово. Слухай, другі раз уже не хочется. А я проехал, я проехал. Это Миша ж не опошки, а кто. Зараз поглядим. А, Не-не-не. завез. Не-не. Тишей, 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 тишей. Блять. Страшно, курва, страшно. Мы не ведаем, что это такое. Калі б мы ведали, что это такое, а так мы не ведаем, что это такое. Да. 5 минут 15-го, 6-го. Полова. И так далее. Ну, тут наши паўнамоцтвы ўсё. Не, до рэчы, вось гэтыя дзве жанчыны неяк нават падобныя былі. Правда? Знешне. Типовый образ. 10, 5, 15. Пол пятого, пол шостого. Дзіўно, я наехал правым боком. Не, левым боком наехал на узгорок маленечки, а меня кинуло чамусьці влево, а не вправо. Дзіва дзіўнае. Продавил. О, еду по Латвии, дороги амаль такие ж самые, быццам у СССР трапіў. Да, у Латвии, ну, дороги говно. Тут Я калісьці сачыў за гэтым блогерам Пілот 6. Карацей, ён матацыклетны блогер. І ён таксама заўсёды скардзіўся на якасць дарогу ў Латвіі. вось у нас у Литве, бля. Вот. У Літве лепш? Мне падаецца, там не зусім уже так Не, у якасна. Литве 10 з 10. Ну, супер. Не, у нас тут такие, бляха, автобаны побудованные, там, как 130 км гонять у годину. Ну, у Польшчы па гэтых трасах, якія ў нас маюцца, то... Ну, якія звязваюць крупныя гарады. Буйныя гарады, так, то бок па іх 160 легкавы транспорт можа ездзіць. Ну, тут з гэтым пытаннем 10 з 10. Так, чакай, Все тут цудоўна. долбаный рельеф, каб не перакуліцца, каб... Так... Да, рельеф тут. Не-не-не-не-не-не! Рельеф и Паскуда. Ну, не зразумела. Ехаў же ж роўна. Чаго?
Больше упэўненасці. Ага, так, як мінулы раз. Пакуль не даведаўся, дзе гэта упэўненасць скончваецца. Нормас. Так. Давай, накатиком. У меня ёсць адзін сябра, які доўга думае, чи варта у адносіны з дзяўчынкай, якая ўжо там мае развод за плячамі і дзіцё, Ага. з ёй у адносіны ўступаць. Я яму кажу, табе прапаў дух авантюрызму. О, там Алексей яшчэ напісаў нешта з поўнай адказнасцю заяўляе, што самыя лепшыя дарогі гэта Польшча. Да, польска Ну, строн. Добрыя дарогі, сапраўды іх вельмі шмат добрых, але я памятаю, я калісьці ехаў, ведаеш як? Па навігатары у Гданьск з Аўгустова. І там была, ну, насамрэч масакра. Просто там вось гэтыя сельскія дарогі, сапраўды яны лепшыя за беларускія, гэта факт, таму што ў Беларусі дзе-нідзе нават асфальту няма. Але тут ёсць. Ну, але якасць гэтага асфальту была просто ганебная. Я лічу, што я не даеду да Гданьску, бо страчу колы. Крацей, у асноўным так, але вось месцы ёсць, дзе можна згубіць трошки грошай. Нарэшце я ўжо на асфальце. Тут уже не страшно. О, да, конечно, я вытворю херню. Што ўжо здарылася у цябе? Перевернул трак. Ладно. Я пусты перевернулся. Нешта на мяне тут Понял? крышыў, а? Я пусты перевернулся, понял? Пусты. О, вось так вось. Я хоць напоўнены быў, а гэта не пусты. Зараз будзе патрэбна, прыехаць з іншай мапы па бырку. Прывезці. Всё, я на месцы. Аддаў. Віншуем. І Сколько? што? 11, так, 11 ўзровень далі. 2000 досведу. Ну, ось я тебе казаў, тебе там закінуць, тема з 9 тебе подкинули. З десяткі, у мяне десятка была ну. зробленая. Ну все равно, там тебе нормас. Ну, так, там же колькі у нас, разумееш, паміж Да? узроўнямі. 2000 акурат такі ёсць, то бок 2000 по-рознаму. пунктаў, то гэта акурат узровень адзін. Ну, цягнуць гэта на гараж ці што? Да, можеш особо не цягнуць, мы уже, в принципе, скончым на сёння. Ну, гэта Я факт. просто поза стримом зараз заеду, там продам один причеп і ўсё. Добра, зараз заеду заправіцца і будем так. завяршаць. Цішэй, на што ты робіш, куды ж ты цягнеш? Што за дрыфт? Deja vu, the place I have been before. Fire on the street. Так, вось яна паліўная станцыя. Так, готово. Я заправляюся. Ну што, скончваем у такім выпадку? Так, скончваем. Добре. Мы, шчыра кажучы, все зрабілі на Black River. Там Ну вось, да. 99%. Ты Мы казаў. молодцы. Ты казаў, ужо на наступным стрымы пачнем нешта іншае. На іншай мапе я маю на ўвазе. Там, дзе балаты, хіба што так? Там даволі шмат. Так, мы поедем на балаты. Мы будем отбудовывать линии электропередач. Электрики Там, мічиганскія. да. Добра. Только с одной молнией. З адной молні. Крацей, дзякую усім за прагляд, дзякую усім вялікі, хто завітаў. Сардэчны дзякуй за падабайкі, падпіскі. Асаблівае дзякуй, канешне, паціскаю руку VRV Gaming TV By, дзе вы знойдзеце шмат гэтых відэа пра гэтую гульню і ўсе ім падобныя. Вось, завітвайце Нават таксама. адукацыйныя. І адукацыйны таксама ёсць. Вось. І падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, як заўсёды. І да пабачэння заўтра. Заўтра у нас будуць танкі, калі што адзінае толькі фармат яшчэ не выдумляў. Ну, магчыма, гэта будзе ўсё ж такі Ст-15.
А магчыма фарм. Нешта мы на гэтым тыдні не фармілі, мне падаецца. Вось. Усё, да пабачэння, сустрэнемся заўтра. Пакуль. Все, пока-пока.